Добрый вечар. Зараз павінен з'явіцца. Вось я з'явіўся, цудоўна. Добрый вечар. Сёння аўторак. І я крыху ператасоўваю стрымы на гэтым тыдню. Замяняю расклад свой. Сёння ў нас проста рандомная гульня са спісу, якую я даўно не гуляў. Это хутчэй больш пачыліць, змяніць трошкі тэмп і яшчэ просто пабавіць час. Вось. І гэта будзе Surviving Mars. Хто не ведае, гэта SimCity, не SimCity, City Skylines толькі ў космосе, калі гэта мае сэнс. Займаемся будаўніцтвам калоніі ў космосе. Дзіўна, ніколі ў такіх гульні не гуляў. Rimworld, напрыклад, там альбо як ён вылетела з галавы, карацей, пра робота, які будуе сферу Дайсона. Ось, Dyson Sphere Program. Вось, альбо Kerbal Space Program таксама прыкладна, туды ляціць. Добра. Я не гуляў у яе даволі даўно. У яе шмат аднаўленняў выходзіла. Я не ведаю, наколькі яна змянілася. У яе з'явіўся тэрраформінг, можна змяняць планету ўжо. Але пачыналася ўсё даволі казуальненька. Што мы перша робім? Гэта ствараем нашу касмічную праграму, якая будзе назіраць за намі. Спонсор хто ў нас? Інтэрнацыянальная місія на Марс. Гучыць няблага. Яна гучыць як нармальна. Добра. Камандзір. Там прапануецца, хто ў нас? Rocket Scientist. Дадатковая ракета. Дадатковая тэхналогія. Давайте не кагосьці яшчэ. Вітаю, Рагана. Мы агурок. Сёння людзі. Агуркі таксама быў варыянт. Я спрабаваў вырашыць паміж агуркамі і Surviving Mars. Але Surviving Mars я вельмі даўно не гуляў. Мне цікава, як яна аднавілася, хаця б трошкі зазірнуць. Кабачок. Прыкладна. Чалавічок. Вось. Давайте нават не ведаю, што з гэта можа даць нам больш за ўсё. Адразу мы бачым, дзе вада знаходзіцца, адно месца, больш вады ўвогуле і тэхналогіі яшчэ. Лекар, неблага, псіхолог, палітык. Это хто у нас камандзірам будзе? Астрагеолог. Давайте рандом. Няхай будзе рандом, я не ведаю. Лого Марс Экспресс, якое ёсць? Voyager. Добра, абіраем. Гульня ад кампаніі Paradox Interactive. Хто знаём... Don't Panic. Ідэальна. Давайте яшчэ паглядзім, можа нешта смешнае ёсць. Не, дзякуй вялікі. Не, ладно, не. Space Y. Не, дзякуй таксама. І в каўчэг. Ага. Добра. Don't Panic. Мне падабаецца. Рандом. Яшчэ могуць быць людзі. То бок іншыя карпорацыі па тыпу высылаюць сваіх людзей. Правілы. Не буду выставляць нейкіх правілаў. Кабачки. Добра, першая ракета, якая будзе наша, трэба загрузіць яе чымсьці, яна ўжо загружена нармальна. І я нават не буду разбірацца больш, нармальна. Тут пойдзе для развіў. Буду прызямліцца. Тут ёсць нейкія падрыхтаваныя. Elysium Альфа і Elysium Бета. Давайте даволі плоскую, самую нешта простенькое возьмем. Метадаем мы сустрэнем, дзесьці ён тут спасылачка на яго павінна быць. Я ўпэўнены, 100%. Так. Карацей, давайте вось гэтую. Пойдзе. Будзем высаджвацца. Я не ведаю, як тэрраформінг тут працуе.
Ён нават інтэрфейс уже незнаёмы. Можна было б прайсці туторыял, але для каго патрэбны туторыял, правильно? Разбярэмся. З чаго пачынаецца? Мы робім першую высадку нашу. І давайте нейкае месца, дзе будзе, я не ведаю, дзе вада. Вось ёсць вядомы сектар адразу прасканаваны. Давайте там наверсе дзесьці высадзімся. Вось так. Это не аўтаматычнае сканаванне, вось гэта арбітальны дрон, я іх прытрымаю. Давайте літаральна вось на гэтае месца і высадзімся. Нам трошачки вядома, я памятаю, што нам патрэбны вось гэтыя камяні нейкія і навокал. І у ідэале яшчэ ведаць, дзе вада. Але гэтага мы не даведаемся. У першай ракеце, наколькі памятаю, людзі нават не прылетаюць, прылетаюць дроны. Perseverance, таксама яшчэ гэты, як ён, Curiosity павінен быць недалёка. Давайте просто літаральна вось тут ракету пасадзім. Я магу её разгарнуць? Вось так. Нормально. Прыедуць толькі дроны і будуць будаваць першае паселішча, у якое ўжо могуць людзі прыехаць. Не ўсё адразу. Таму спачатку толькі дроны. Ні халеры не памятаю, як гэтым кіраваць усім. Там будем разбирацца по ходу. И что у нас такое? Добра. 3 апараты. RC Commander. Дронами кіруе. Добра. Дроны нам спатрэбяцца. Пакуль я... Вось паехалі малыя. Гажуны. Але я зараз час прыпыню. Трэба всю інфармацыю прачытаць. Так, павысіць атмасферу, тэмпературу, ваду і расліннасць. Гэта нашыя параметры. Гэта калі мы тэрраформінгам пажадаем заняцца, але я не думаю, што мы паспеем. Так, новая аномалія. Гэта вось гэтую штуку даследаваць. Я не ўпэўнены, як яе даследаваць. Такой вугол змяніў. Вось. Бачна. У нас можа даследаваць гэта. Вось ён можа аналізаваць аномаліі, няхай ён едзе. Далей у нас што? Актыўнае даследаванне. Новая нейкая штука на 55% ўжо даследавана. Аўтаномныя сэнсары. Не патрабуюць электрычнасці. Давайте гэта возьмем. Сацыяльнае пакуль не патрэбна, бо у нас людзей-то няма. Тэрраформінг. Добра, але гэта браць не будзем пакуль што. Ракеты і шатлы патрабуюць менш паліва. Нам патрабіцца паліва, каб ганяць ракеты туды-сюды. Пакуль у нас ёсць дадатковая яшчэ адна ракета, якую мы можам альбо не, альбо толькі адна нам даступна, неважна. У выніку можна набыць некалькі ракет, якія будуць ганяць паміж зямлёй і Марсам, нам праводзіць розныя рэчы. Дроны і ровары катаюцца на 20% хутчэй. Давайте не дронаў, а возьмем вось гэтыя рухавікі. Так, сектор прасканаваны. Новыя фічы, ё-маё. Амфітэатр, новы будынак, UI, больш кантролем. Мне гэта ўсё нічога не гаворыць. Я настолькі даўно гуляў, што я літаральна спачатку пачынаю. Японія нешта амаль скончыла. Яны ў іншых месцах высадзіліся. Бразілія, Японія і Ноевы каўчэг. Нью-Арк. І халяра з імі. Няхай. У прынцыпе, ты хто ў нас? Ты ў нас возіш рэчы, наколькі памятаю, да? Так, ты ў нас так і робіш. Трэба знайсці месца, куды складваць увогуле нашыя рэчы, усе рэсурсы. Дзе гэта магчыма? Вось. Універсальнае дэпо і спецыяльнае для нейкага рэсурса. Давайте, гэта месца будзе для камянёў. Я не ўпэўнены дакладна, дзе оно павінна быць. Гэта вы камяні?
Метал гэта, не. Гэта камяні трымае, гэта ў нас для кожнага тыпа па асабістаму. Пакуль што універсальны. Нехаці будзе універсальнае дэпо. Зусім маленечкае. Будзе хоць куды выкласці часткова рэчы. Далей у нас... Ой, не тое. Усё не тое націскаю. Да, якія планы? Сёння у нас такія стрым хутчэй перабіць настрой. Потому что у нас дагэтуль даволі напружаныя гульні былі змрочныя. Зараз хацелася больш яскравага чагосьці. Вось, просто каб настрой падтрымаць. Далей план наступны. Заўтра у нас будзе персона 3. У нас там цікавая далей ідзе па сюжэту, мне пачынае падабацца. Я жадаю дапрайсці яе, я дакладна не спыніўся і дакладна буду гэта рабіць на стрымах. Вось. А ў чацвер мы ўсё яшчэ спрабуем як мага даўжэй пражыць у The Long Dark. Я планую The Long Dark яшчэ паспрабаваць у прабаванні, але зноў жа гэта ўжо не будзе не 2 стрыма ў тыдзень, а хутчэй за ўсё па аднаму стрыму на кожную. Вітаю, Берлінер. Будзе па аднаму стрыму. Адзін стрым на персону, адзін стрым на The Long Dark, пакуль яны не скончацца кожная з іх. На 2 другія дні я буду браць нешта іншае. У нас ёсць Сенуя, другая частка Hellblade. Вось, і хацелася б яшчэ нешта больш яскравага, такога больш пазітыўнага. Таму зараз пакуль на часова гэта вось сёння будзе толькі Surviving Mars, але я думаю нешта яшчэ. Вось, можа нешта падыходзячае знайду. Так, тут у нас будзе паліва ляжаць. Бракеты мы прыкладна саджаць будзем вось у гэтым баку. Прыкладна тут. Асноўныя купалы ўсе будзем будаваць дзесьці вось тут. Я не пэўнен дакладна, дзе ў нас вада, трэба яе яшчэ знайсці. Наконт вады, трэба, каб сканеры працавалі, так вось яны і працуюць. Зону контроля дронаў. Трэба, каб дроны працавалі, электрычнасць яшчэ выпрацоўвалася. З ракеты зразумела, дзе будзем саджаць бульбу? У купалах. Нам патрэбны для гэтага купалы. Сонечныя панелі. Ага, окей, добра. А што тут у нас? Ага. Хутчэй будуць даследавацца сектары. Мне падабаецца. Няхай тут стаіць. Я не ўпэўнены, як дакладна тут усё працуе. Вось. О! Кантролер дронаў. Давайте вось прыкладна так яго паставім. Ён шмат патрабуе. Не, давайте пратрымаем яго. Пакуль мы ваду не знойдзем, лепей не рызыкаваць. Возьмем электрычнасць. Турбіны альбо сонечныя панелі. Мне падаецца, зараз з нашымі рэсурсамі, з нашымі рэсурсамі ніхавера не зразумела, што ў нас увогуле ёсць. Ага, базавых рэсурсаў увогуле няма. Цудоўна. Тады пачынаю збіраць вось гэтую халеру. І для здабычы нам патрэбна базавая вось. Бетон. У нас будзе гэтым займацца. Ось тут будзе стаяць. І я да яго трэба неяк падвесці электрычнасць хоць нейкую. Гэта патрабуе метала, а гэта літаральна бетон яшчэ патрабуе. Пакуль тут няхай стане. Мне падаецца, яны менш былі раней. Можа падаецца. І дрот. Пакуль базава. Літаральна самае неабходнае. Так, ты у нас пад'едзь крыху бліжэй, каб гэта будаваць ужо ўвогуле магчыма было. Унутры, я так разумею, нічога ўвогуле з базавых рэсурсаў няма. То дрэнна. Так, яны толькі асабістыя возяць. Так, гэта ў нас патрабуе бетона, якога мы зараз здабыць не можам. Я не разумею, як гэта павінна працаваць. Тады давайте, можа, сонечныя панелі. Вось гэтага боку паставім. Можа, некалькі нават. Бо яны, іх можна пабудаваць з жалеза. А у нас толькі жалеза і ёсць, якое мы можам здабыць проста, як ёсць. Жалеза пакуль у цэнтр сам пакладзем. Не гэта. Жалеза, дзе ты нашыя? Вось, жалеза будзе тут.
Усё прыбярэцца ўсё роўна. Таму чаму бы не, правильно? Яшчэ возьмем для бетона месца, дзе скласці яго, не вельмі далёка. О, яны самі могуць здабываць. Я не ведаў. Окей, неплохо. Тады ты пад'едзь крыху бліжэй. Это наш кантролер дронаў, які кіруе зараз усімі гэтымі дронамі, якія катаюцца тут навокал. Ёсць яшчэ з сабой унутры ракеты свой кантролер дронаў. Добра. Няхай так і будзе. Што яшчэ? Электрычнасць. Няхай пойдзе вось сюды. Нешта блакуе. Вось так. Отключили эту станцию. Ну, у прынцыпе. Вось міні-будаўніцтва. Будынак нейкі не працуе. Ну гэта зразумела, тому што электрычнасці няма ніякай. І на гэта займе некаторы час. Давайте трошки паскорым. Дзе у нас радыё? Я не упэўнены, ёсць такая праблема, што некаторыя каналы граюць музыку, могуць граць музыку, якая будзе не вельмі дазволена. Ну, у сэнсе, што яна будзе належаць, правы могуць мець. Але мне падаецца, Mars Vision і Surviving Mars дакладна быць павінна ў парадку. Мне падаецца Official Mars. Давайте паспрабуем Official Mars. Так, мне падаецца, яно павінна быць усё правильно. Бо там эпік фігачыць, у нас будзе утульненька. Так, аномалію разабраліся з ёй. І мы тэхналогіі новыя знайшлі. Добра. А няма рэжыму стрымінгу? Наколькі мне падаецца, няма. Там нават гэта City Skylines тое ж самае робіць, там просто папярэджвае цябе, калі ты абіраеш радыёстанцыю нейкую, ён папярэджвае, што ты асцярожна, на ёй могуць быць аўтарскія права. Так, гэта ўсё біотэхналогіі і для людзей больш. Нам пакуль давайте роботаў трошки подлепшым. Няхай далей даследуецца. Давайте паглядзім, можа рэжым стрымера нейкі ёсць. Аўдыо няма. Геймплей, Performing Hints, так, Hints Notification. Давайте, няхай будзе уключана. Аўтасейвы. Я не ведаю, што гэта такое. Так. Добра. Controls, аудио, відео. Не, нічого такого не бачу. Не, няма. Не, няма такого. Спадзяюся, ён мяне папярэдзіць, бо шкада будзе, бо стрым тады не залець на YouTube увогуле, і гэты дакладна Twitch. І у Twitcha яшчэ менш магчымасці, каб стрыміць музыку нейкую. Во, пайшла першая панель. Оп. Поехали. Яны будуць пакрыху пыліцца, таму трэба будзе за імі праглядаць. Трэба то, што захоўваць электрычнасць, трэба ў акумулятары. Гэта добрая думка. Я нешта забыўся пра гэта. Акумулятары. Што за гэты генератары? Яго пакуль не будзем ставіць, нам вельмі базавыя рэчы патрэбны. Давайте правядзем яшчэ трошечки нам лінію і спецыяльна тут паставім гэтыя
толькі генератары ў гэтым баку. Вось так па дыяганалі. І сюды некалькі акумулятараў. Не. Раз. Пакуль 2 нам хопіць. Прывітанне, вітаем яго па-азерскі. Новую Беларусь прыкладна. Мы кабачковую ферму, бульба кабачковую ферму робім. Так. Прыгажу нейкі. Кайфуй. Я не памятаю, ці былі настолькі тэкстуркі прапрацаваныя. Гульня выйшла даволі даўно, і ў яе яшчэ на даволі доўгі час яна яшчэ дадаткова развівалася. Вось, тэраформінных я дакладна не бачыў, і я зараз проста не ў кантэксце гульні зусім. Але кайфуй, даўно не гуляў, вельмі прыемна зараз. Так, гэта мы дазбіраем метал. Так, гэта у нас дроны працуюць. Па электрычнасці яшчэ. Дзе у нас яна паказваецца? Зусім не шмат. У нас плюс 1 толькі электрычнасці ёсць. І як толькі соненька зайдзе, то бывае наша электрычнасць. Таму спадзяёмся, што акумулятар будзе падрыхтаваны на заўтра. Як мінімум. О, вось. Мы вось гэтую запусцілі. Ну вось, всё, сонца зайшло і няма нічога. DLC на тэрраформінг ёсць у мяне, выглядае так, што ёсць. Але я упэўнены, што я не гуляў. І мне бывае такое, што я магу набыць нейкую рэч, якую вельмі жадаю паспрабаваць, але потым не знаходзіцца часу, каб пагуляць. Там, можа быць, я набыў DLC па скідону і так і не дабраўся. Зніжачкі яны такія. Ось, таму што у мяне ёсць там лінія тэхналогій па тэрраформінгу. Добра. Так, гэты робот, ён нешта з табой. Перазарядзіцца. Ну, добра. Даследавальнік. А ты у нас што? Ўсё яшчэ скануецца вось гэтае. Давайте даследаваць, што навокал. Нам вада патрэбна. Бо людзей мы сюды не адправім, пакуль ваду не знойдзем. Хоць дзе-небудзь. Ён же сам по сабе не можа нічога рабіць. Ну, добра. Каб кампенсаваць недахоп электрычнасці, давайте яшчэ паветраныя паставім. Для іх патрэбна... Для іх патрэбна бетон, і які мы ўжо здабываем. Што добра? Вось так. Хаб дронаў пакуль мы не будзем ставіць, бо рэсурсаў шкада. У нас ёсць адзін, мне падаецца. Ён. Як ты выглядаеш? Вось канструкцыя хутчэй ёсць. Так, у мяне ёсць адзін, але потым я новы не пастаўлю. Пакуль я не даведаюся, дзе вада, я лепей яго ставіць не буду. Даведаюся, дзе вада, тады ўжо пастаўлю. Прыкладна так, каб яшчэ ваду зачапіць. Ніякіх асабістых умоваў. Я не ўпэўнены, як гуляць у гэтую гульню. Я зараз вучуся па новай. Я не памятаю, халера. Я прыкладна клавішы памятаю і ўсё, ну і прыкладна працэс. Вось, мне б туторыял прайсці, а я тут зазірнуць хутчэй забег. Так, гэта вы адбудоўваеце, ветравыя. Ну, амаль даследавалі суседні сектар, такім чынам, можа, воду там знойдзем. Ужо неблага. Так, да людзей нам яшчэ рана. Да першай калоніі. Што мы можам? Колькі нам усяго патрэбна, зараз будзем выясняць. Нам патрэбна для людзей пабудаваць купалы, каб было дастаткова вады ў іх, электрычнасці і ежы. Ежу яны будуць вырошчваць у асноўным самі, бо роботы не вельмі могуць у гэта. Ось, таму прыйдзецца спадзявацца на людзей у гэтым сэнсе. Так, фабрыкі палімераў, гэта нам пакуль мы не можам сабе такога нармальна дасягнуць. Нам трэба дастаўляць гатовыя фабрыкі, каб размясціць іх тут. Яшчэ для того, каб людзі выжылі, нам патрэбна тут перапрацоўваць гэтае паліва. Бо ракету там мы назад не адправім. Такая
Чакайте, як паглядзець на планету. Не тое. Терраформінг, ландшафт. Главное, каб гэтыя палімеры не прасраць. Так, дзе яно? Дзе ты у нас? Ракета. Вось, ракеты. Пасажырская. Вось я могу нагрузіць яе, і яна можа прыляцець да нас. You're listening to Mars Official Radio Так. with Panna Masculine. Your first radio Вось, host бачу. choice У нас with the 4 best ракеты. radio Каб я voice. атрымаў сабе ракеты назад, мне трэба... Я магу дазволіць сабе толькі 3, літаральна. Вось, 4-я зараз стаіць вось тут. І нічога я за гэтым ужо не зараблю, пакуль я не запушу назад з тым палівам, якое я тут збяру. Мэта на праходжанне зрабіць хоць што-нибудь. Бо есть верагоднасць, што я ні халера не разбяруся і ўсё скончыцца вельмі. Так. Ёсць у нас наши акумулятары. Добра. І на вас у мяне бетона не хапае. Ось, гэта хутчэй разовы стрым. Ну, можа, я буду працягваць гэтае захаванне пазней, але больш пад настрой, бо было жаданне, ведаеце, так чагосьці гэткага лёгкага, каб пасля у нас сінуе, там, персона, заландар, усё нешта змрочнае, усё са сваімі праблемамі, глыбокім сюжэтам, а тут музычка, сонненька, пясочак і ўсё добра. Бульба на Марсе. Гэта у нас для паліва. Давайте размяркоўваць, куды мы будзем што складваць. Мы пакуль здабываем... вось ты. Давай разгрузішся. Будзе смешна, калі выпрабаванне пра бульбу выпаце. А есть такое выпрабаванне? Будзе цудоўна. Усё стаіць, там загадка па тыпу рандомная. Я набраў сабе рандомнага лідера сваёй фракцыі, ну і толькі ракету абраў і лагатып. Так. Не ракету, выбачаюся, касмічную праграму па тыпу, хто запускае. І гэта проста міжнародная нейкая арганізацыя там марсіанская. Так. Ну, пакуль я не ўпэўнены, якія я ўпэўнены, мне патрэбна зараз рабіць нейкія крокі. Я не ўпэўнены, якія, бо я вельмі разлічваю зараз на тое, што я знайду вось ваду і пачну ўжо будавацца ад гэтага. Прыкладна так, бо гэта можа быць праблема. Так, гэта яны збіраюць усё яшчэ метал навокал. І працягвай. Слухайце, рэдкія металы мы так і не збярэм, правильно? Тут дроны у нас у наваколлі могуць сабраць. Давай вось куды не дацягваецца ніхто. Там пра хваробу і бульбу. Окей, дамовіліся. Так, ты у нас даследаваць нічога не можаш, бо няма чаго. Гэта пакрыху даследуецца. Мы можам яшчэ падключыць адну гэтую вежу сэнсарную. Мне падаецца, мае сэнс, бо зараз даследаванне нам патрэбней, чым што-небудзь. Мы потым знясем адну з іх. Надеюсь, электрычнасць не скончыцца на гэтым у мяне. Пакрыховы бетон тут здымаецца верхнім слоем. Ну як бетон, там ён перапрацоўваецца яшчэ. Гэта разам адзін комплекс аўтаматызаваны, які сам сабе проста ўсё робіць. Ну, зараз з такім будаўніцтвам у нас, мне падаецца, яны былі маленькія зусім, усе гэты ветраныя. Зараз яны неяк выглядаюць як гіганцкія просто капіталы. I'm Penem, host of Mars Official Radio.
We Ну, just добре. received a letter from Magdalena, who works as a Яны нам пакуль psychologist. здабываюць электрычнасць, і яны ўжо не настолькі Even though I залежаць like your ад show and your сонейка, то interesting бок уначы talks, мы таксама I будзем sometimes атрымліваць find the некаторую way you частку express your электрычнасці. opinions a little bit blunt. Everything can't be resolved through facts. There are other aspects to take into consideration, like emotions, innate drives, and values. However, I do like the music you play and your informative commentary. Magdalena, I understand you, but Наступны I крок. find Давайте it hard to подумаем. come up with a suitable Што мне response. патрэбна? Мне I will think it патрэбна over and get back to you with an answer. купал, але I think ранавата better with яго some music. рабіць пакуль што, таму што мы не зможам нічога яго туды адправіць, а на яго ўходзяць рэсурсы, пакуль я атрымліваю. Так, гэта дастае ваду, гэта экстрактор з атмасферы. Усё гучыць як план, насамрэч, але ён толькі адзін, і мне падаецца, новых мы вырабляць не зможам. Ну, па тыпу іх патрэбна будзе прывозіць з планеты, з зямлі пакуль што, пакуль мы тэхналогію не адчынім. Кісларод нам спатрэбіцца. Добра, вось, ну, вада, упіраемся ў воду. Тут гідрапонная ферма, якую мы пакуль не пабудуем. Рэдкія металы, проста металы. Гэта з-пад зямлі даставаць, але мне падаецца, без людзей яна не працуе. Так, без людзей не працуе. І тут таксама патрэбны людзі. Ну, мы даволі абмежаваны пакуль што. Хто там распавядае нешта жаночым голасам? Шыі, гэта у гульнях Парадокса ёсць персанаж, які качуе з гульні ў гульню, і яна каментуе, калі у вас ёсць радыё, можна пачуць, яна літаральна распавядае сваю гісторыю, і справа ў тым, што яна жыве ўжо па тыпу стагоддзі, ну, калі так прыкінуць. Гэта адзін той жа жаночы голас, у якога, і это адзін і той жа персанаж, таму што яе імя застаецца адно і тое ж. І вось яна зараз марсіанскую калонію падтрымлівае, гэта па тыпу вольнае радыё Марса, нешта такое зараз грае на фоне. Пана Маскаліна, альбо нешта такое імя. У Paradox Interactive сярод гульні на сваім мунце сусвет такі. Так. Гэтыя дроны, ім ёсць чым заняцца, яны зараз здабываюць метал в гэтай частцы, і мне падаецца, на гэтым і скончыцца іх здабыча металаў, бо гэта апошняе, што яны могуць дастаць. Так? Вось гэта не могуць. Так не могуць. Так, новый проект для марсианских операций. Угу. Можна скончваць проект спецыяльны і за яго атрымліваць грошы. Добра. Можна выкарыстаць дроны, каб хуценька даведацца тэрыторыю навокал, але шкада, гэта чым далей ад нашай базы, тым больш каштоўныя гэтыя дроны, ну, яны больш эфектыўныя атрымліваюцца. Давайте дронаў сюды адправім, куды далёка нам. Вады няма. Вось, знайшлі ваду. І вось тут яшчэ. Добра, адзін пакінем на потым. Знайшлі ваду, але яна даволі далёка. Мне не падабаецца, як далёка яна. Вось тут у нізіне. Water экстрактор. Каб працягнуць, ну, калі гэты будзе тут, як ён, купал, вось здесь тут стаяць, то яшчэ не блага, але ж зноў жа, я не ўпэўнены, а ці ўвогуле спрацуе так далёка, ці паднімецца вада. Труба гэтая. Можа, яна можа падымацца. Неаднолькавая зямля, не падабаецца. Вось так яна можа падняцца. Ну добра, атрымліваецца, мы можам падымаць на высоту, і гэта не праблема. Такім чынам, нам толькі трэба забяспечыць, каб дроны сюды прыехалі. Усё роўна далёка нашы ракеты. Мы можам мабільны гэты камандыра гэтага адправіць. Ён можа дабудаваць. Блин, далёка.
шкада трохі рэсурсаў. Ну, пакуль ёсць даследчык у нас, усяго адправім, няхай ён даследуе гэтую анамалію. Мы, можа, нешта зараз прыдумаем. Можа, яшчэ пашанцуе, вада будзе бліжэй. Бо калі яна ўсё далёка будзе, гэта праблема. Вось. У ідэале, каб, ну, літаральна метр быў да гэтай вады і ўсё, і каля і садзіцца. Але ж у нас толькі першая высадка, таму граем того, што ёсць. Так, гэта у нас усё яшчэ здабываем. Трошкі паскоруся. Так, значит, буду на Марсе. Атрымалі за гэта пунктаў тэхналогій. Што у нас наступнае? У нас, каб вось гэтыя сэнсары, яны не за німі не трэба даглядаць было, і каб яны не патрабавалі энергіі. Вельмі карысна будзе ў нашым выпадку, бо у нас літаральна зараз даследаванне гэта асноўнае. Чым больш ведаем пра тэрыторыю навокал, тым лепей будзе потым будаваць. Ось, прасканаваны сектар, не знайшлі ніякай вады. Гэта дрэнна. Сенсорныя вежы дапамагаюць навокал, вельмі няблага паскарае ў 260%. Вось гэтыя дзве. Ну, думаю, можна яшчэ паскарацца. Літаральна пакуль пачакаем. Просто адзінае, што будзем рабіць. Няхай усё скануецца. Я не ўпэўнены, ці мне скончыцца нейкі рэсурс вельмі важны для мяне. Я не памятаю, што патрэбна ў гульне, што не вельмі патрэбна. Я памятаю, што вось гэтыя асабістыя рэсурсы, якія мы прывезлі, іх зараз здабыць аніяк. Патрэбны людзі альбо прывозіць з ракеты. Не вельмі добра. Так, новыя тэхналогіі. Даследуй яшчэ вось гэтую анамалію. За гэтай анамаліяй мы адчыняем у сябе на дрэве, а усе сюды трапляюць. Блін. Што? Вось гэта што ў нас? Больш людзей будзе жадаць прыяднацца на нашай кампаніі. Гэта сацыяльная тэхналогія. Неблага. Я ж не абавязкова павінен іх у гэтым парадку даследаваць. Я магу скокнуць далей, па тыпу ўзяць і адразу вось пятую даследаваць. Што неблага. Ферма. Унутры самого ўжо купала. Але ж трэба паглядзець, што можа нейкія іншыя тэхналогіі выпадуць. Ты разгружайся сюды. Металла мы уже до халеры собрали. Мне падаецца, трэба нешта з гэтым рабіць. Што мы яшчэ за металл? Што такое таннае можа быць? Гэта патрабуе... Кісларод мы можам за металл здабываць. Гэта добра. Тут патрэбны людзі. Раньше таксама людзі. Ферма. Тэхналогія. Давайте вось гэтую Soil Adaptation. Гэта ферма, каб людзі забывалі ежу у вялікай колькасці. Ёсць маленечкая там ферма грыбоў, а я жадаю бульбу сажаць. Мы ж не таго ўсё гэта робім. Так, сонечныя панелі ёсць большага памера. І мы іх пабудуем нават. Бо металу у нас пакуль хапае. Трэба гэтым карыстацца. Але ж, я іх не буду будаваць канкрэтна ў гэты момант. Таму што я не ведаю, дзе я буду будаваць усю астатнюю базу, навошта мне тады доўгі шлях там. This is Mars official radio with Panem Public Service Escalon. We have a soundtrack just right for the blue sunset light. Паскараем яшчэ далей. Куда ты едзеш? Ўжо нават сюды складваюць. Чаму не сюды? Гэта непатрэбныя камяні. Я думаў, так, усё.
Моя помылка. Я думал, что камяни тут здобываются. Так, давайте его сюда. Будем складывать увесь бетон. Мінімум воды мы можем здабываць з атмасферы, невялічкую колькасць. Але гэта ж не вельмі надзейны сродак воды. О, чакайце-ка, знайшлі воду. І мне падабаецца гэта месца больш. Яно неяк і пабліжэй, і мы ўжо на палову шляха да яе ўжо зрабілі. Давайте так і зробім. Давайте будем будавацца дзесьці тут. Расчыстим вось гэтую тэрыторыю. Где там наш гэты велізарны здабытчык? Будь ласка, вяртайся. Ой, не-не-не, наадварот разгружайся. Ось он выгрузіўся полностью. Тут есть месца, трошечки металлу, яго прыбярэм, бо нам будзе перашкаджаць для нашых пабудоў. Можна трошки запаволіць нават, мы ўжо даведаліся, што патрэбна. Так, вода будзе тут. На яе мы пабудуем. Где там здобыча воды? Где ты? Вот это экстрактор. Я так разумею, правильно? Так, людей он не патрабуе. Патрабуе толькі простых элементаў і праводзіць 5 воды. Пушыць як план. Вельмі далёка. Ось так прыкладна можна. Іх можна некалькі, так разумею, яшчэ паставіць. Няхай тут так будем. І калі мы будем займацца будаўніцтвам нашага купола, то поставім вось хаб дронаў. Прыкладна ў гэтым месцы. Ён будзе у нас чапляць адразу шмат. Так. Яму толькі трэба правесці электрычнасць. Электрычнасць у нас пакуль у гэтым месцы здабываецца ў асноўным. Можна зрабіць яму асабісты сродак электрычнасці. Давайте падзелім пакуль не будзем аб'ядноўваць. Так, што у нас по тэхналогіям? Аўтаномныя сэнсары хутка у нас адпрацуюць. Так. Блин, тут даволі да халеры. Так, дроты могуць паламацца, таму давайте ўсё ж такі вось тут будзем трымаць невялічкую базу, дзе будзем здабываць электрычнасць. Вось прыкладна ў гэтым месцы. Для гэтага нам спатрэбяцца велізарныя сонечныя панелі. Пакуль 4. З іншага боку тут у нас будуць акумулятары. Пакуль 2. Далей дрот, які будзе ісці вось так. І на гэтым пакуль скончым. Гэта будзе мінімальная такая будова. Склад паліва лепей так не ставіць да іншых будынкаў. Склад паліва 8. Ён пакуль вельмі часовы. Я нават думаю, што гэта добра ідэя. Разбярам адразу. Вось, я бы яго ставіў дзесьці паблізу каля ракеты, альбо месца, дзе здабываецца паліва. Але ж я пакуль яго не здабываю, я нешта па тыпу, як па звычцы старой паставіў. Ось, нават не задумываўся. Так. Анамалій больш няма. Вось наша база дронаў. У нас дроны зараз будуць займацца асноўнай часткай сваёй. Што я магу? Што я магу? Яны крышачку дастаюць да гэтага склада. Давайте тут яшчэ адзін металёвы паставім. Гэта не рэдкія металы, гэта звычайныя металы. Будь ласка. Сюды у нас пойдзе. Так, ось у нас асноўны метал тут выкарыстоўваецца. І трохі
гэтага бетону. Гэты хабы ўсё роўна ў будучыні стануць аўтаномнымі. Так, але тут будзе яшчэ купал, і яму трэба будзе падводзіць адкульсьці электрычнасць. Я не жадаю цягнуць яе адсюль вось адразу сюды. Ось, я бы тут, можа, наадварот, скараціў колькасць гэтай электрычнасці, якая здабываецца. Магу выключыць часткова. Давайте выключым, бо яны патрабуюць больш складаных гэтых самых ресурсаў. На гэтых нам патрэбны толькі метал. Просто паліва можа выбухнуць. Окей. Лагічна. Неяк не падумаў. Добре. Паскараю. Так, тут дроны у нас занятыя вельмі. Гэта не праблема, я лічу, бо гэта часова. Тут ім будзе ўжо няма чым заняцца. Слухай, нават ты давай. Ты пакладзі сюды увесь метал гэта. І каб было, едь адразу неяк далёка, вось сюды, напрыклад, забывай тут метал. Я яшчэ навокал пастаўлю больш універсальны. Бо нам тут патрэбіцца літаральна ўсё. Сектор прасканавалі і ні халеры тут не знайшлі. Нікі будынак не працуе. Ну гэта вядома, што не працуе. Слухайте, у нас так нешта вельмі хутка атрымліваецца. Можа, мы зараз і адправім за людзьмі ўжо? Ну, як дабудуем тут. Так, нам патрэбна. Давайте адразу... Ён выкарыстоўвае электрычнасць. Какая на Enravens? На Salon Skies адпраўляецца 1000. Мы пабудуем... давайте... Можа яго адразу паставіць? І потым разбірацца, чаго нам не хапае. Нам не хапае кіслароду і вады. Вады тут да халеры вось на гэтай пойдзе. Нам павінна хапіць. Людзі там не патрэбны. Патрэбна толькі электрычнасць, колькі патрэбна. 5 электрычнасці тут. Гэта выкарыстоўвае, не ведаю, колькі электрычнасці. Можа ўжо нават ніколькі. Не, яшчэ дакладна павінна выкарыстоўваць. Альбо не, чакайце-ка. Я не бачу некай. Цікава, мне не патрэбна электрычнасць на іх. І там на складзе, дзе ўсе рэсурсы могуць захоўвацца, трэба адключаць паліва. Ну, пакуль гэта не вельмі актуальна, у нас некага паліва няма. Ведаеце, што я зразумеў? У нас не патрэбна электрычнасць для хабаў дронаў. І гэта значыць, што можна забіць его. Тады я тут трошки перастараўся. Такія планы рабіў. Ну, добра. Няхай будзе. Павядзем вось так наш дрот у цемры. Вось тут у нас будзе электрычнасць да вады. У нас здабывае зараз. Тут спатрэбіцца яшчэ здабываць, так? Дастаем? Дастаем. На купал... Так, спатрэбіцца, я згодны. Усё гэта пойдзе на купал. Я проста неяк іншую лагістыку сабе уяўляў. Ну, нічога. Гэта значыць, што тут у нас як? Захоўваецца электрычнасць. Можа нават выключыць пару гэтых. Я думаю, тут хопіць літаральна 2. Бо ёсць акумулятары. Колькі ён выкарыстоўвае? 5 электрычнасцей. Гэтыя даюць... мы зараз не бачым. Засол 32, а ты... Я не могу сказаць, колькі ён патрабуе. Я маю на увазе, колькі ён патрабуе за сол 1. Так, вось яны вырабляюць, производзяць. Не хапае, вось літаральна +1. Вось так.
Такім чынам у нас будзе дадатковы 1 электрычнасці ў сістэме. Альбо 0,5, колькі там атрымаем. І гэта будзе нам у плюс, павінна атрымацца нармальна. Астатнія няхай просто не працуюць. Потым разбярэм іх, калі спатрэбяцца. Пакуль няхай просто стаяць. Купал. Для купала нам патрэбна. А што для паветра патрэбна? Мне падаецца, вада таксама. Для паветра нам патрэбна просто нічога. Просто электрычнасць. Дзіўна. Так, толькі электрычнасці патрабую. Ну, добра. Вады. Яго я пастаўлю дзесьці у гэтым баку. Так, трошки не перашкаджала. Так, тут нормально, без праблем. Пакладзем яшчэ. Будзе месца дзе хаваць. Якусь так. Добра. Да вады у нас ёсць вежа з вадою. Вся вода будзе ісці ў яе. Мы прыкладна вось гэты комплекс будзем трымаць у гэтым месца, сюды перасоўваць усё. Трэба, каб электрычнасці хапала, каб ноч перажыць. Ну, калі спыніцца, то мы просто ўключым дадаткова яшчэ одну панель. Зэканомім трохі нашага металу. Так, ракета разбіраем, можа сама тут разабрацца. Давайте нашага кантролера дронаў адправім пакуль у іншы бок. Няхай ён збярэ ўсіх і паедзе. Прывязе тут. Бо ракета, мне падаецца, сама справіцца. У ракеты ёсць свае дроны, і вось яны зараз займаюцца тым, што здабываюць увогуле метал. Дзякуй вялікі. Так, яшчэ адзін сектор прасканаваны, і не халеры там карыснага няма, метал ёсць. Не вельмі патрэбна. Так. Далей пайшла наша вода. Я не ўпэўнены, ці можна адразу ў адной трубе весці і ваду, і кісларод. Давайте паспрабуем. Зробім вось такую перамычку часова. Вось так. Калі патрэбна, паралельна павядзем. Можна. Ну то бок гэта можна проста аб'яднаць. Цудоўна. After a little talk, it's time for a little music. That's regular. Тады мы ўжо можам ставіць купал. А з купалом можна зваць людзей. Ух, не халера, ты... Ачмурэць. Гэта ўжо падрыхтаваны са сваімі сховішчамі вады і паветра. І нават нейкім модулем яшчэ. Не халера сабе тут прадуманыя ўсе. А навошта я гэта ўсё рабіў? Ну добра, будзе дадатковым. Ён тут упакаваны адразу. Увесь. Куды бы мне так... Давайте яго так і паставім прыкладна. Альбо не, вось туды, няхай. Трэба глядзець, дзе будзем пашырацца. Я думаю, паставлю вось тут, у сярэдзіне ўсяго, а ракетную пляцоўку потым перасуну ў бок. Блин. Вось тут было бы ідэальна. Мне просто трэба дачакацца, пакуль гэтыя хлопцы прыбяруць метал. Шклярня для памідоркаў. Ну, там усё адразу будзе вырошчвацца. Усе і кабачкі, і это самае бульбачка, і памідоркі, і агуркі. Пляцоўкі пакуль няма. У мяне фантазія вялікая. Будзем уяўляць, што гэта пляцоўка. Я ж можна пабудаваць ужо нават зараз, не? Во. І каштуе няма амаль нічога.
Во, кайфуй. Давайте побудуем. Будзе солидно выглядаць. Так, гэта мы ўсё ўжо пабудавалі. Электрычнасць яшчэ правесці. Хутчэй за ўсё, зараз у нас пачнецца крызіс электрычнасці ў гэтым месцы. Бо у нас літаральна, у нас добрыя панелі тут працуюць, але мне падаецца, доўга гэта ўсяго не хопіць. Там яшчэ гэты купал патрабуе нейкую проста шалёную колькасць электрычнасці. Ён патрабуе 27 электрычнасці. Плюс яшчэ будынкі ўнутры, я так разумею, будуць выкарыстоўваць сваю. Nine Ravens. Галоўны падман наконт Марса, ён выглядае як пустыня, і мне на яго цяжка глядзець, бо не люблю спёку. Аднак насамрэч там холодна, і калі раптам што, з задавальненнем палечу туды саджаць бульбу. Так, ну так, можна сказаць, што там холодна. Просто нізкая, ну, неплотная атмасфера. Ну і так, холодна, там мінус 30 нешта такое сярэдняя тэмпература. Я магу зараз блытаць. І тэмпература будзе вельмі хутка, ты будзеш яе страчваць просто таму, што рэальна там нічога такога няма. Самае непрыемнае там гэта сонечная радыяцыя, ад якой ніякай абароны няма. Можна пакуль звычайны купал паставіць, а гэта для будучага пашырэння пакінуць. Мае сэнс. Так, мне падабаецца. Стане ён у нас вось тут. Трошки бліжэй нават, таму што я планую пашырацца вось у гэты бок і ўніз. Ладно, так што давайте яго сюды. І пастаўлю. Што нам шмат чаго на яго патрэбна. Зараз ўсё развязуць тут гэтыя нашы дроны. Нам патрэбна палімеры, металы і бетон. Бетон у нас ёсць, ён здабываецца тут бясконца. Адзінае, што яго перавозяць літаральна вось праз гэтую пляцоўку ў цэнтры. Што такое сабе? Што такое? Што гэтыя спамеры прачнуліся пачынаючы з учора? Блин. Я не бачу, як зараз падлакаваць. У мяне інтэрфейс трошки змяніўся. Ось. Атрымалася. Так, вяртаемся назад. Ну, баніць, гэта відавочна адно і тое ж паведамленне ўжо другі дзень. Добра, што не набеглі вялікай колькасцю. Так, вядзем трубы. Адводзім сюды трубы нашыя. Такім чынам у нас будзе кісларод, і у нас будзе вада. Гэта нам павінна хапіць. О, новая аномалія. Это тое, што я жадаю. Дзе ён нам аномальны наш. Ось, пайшоў даследаваць. І няма чаго даследаваць зараз, які сектор паглядзець. Давай глядзі усе навокал. Далёкія сектары глядзець не будзем нават пакуль. Так, за ўсё гэтай нашай суперканструкцыі у нас ёсць вада і кісларод. У нас недахоп электрычнасці, які зараз будзем управляць. Электрычнасць. Пакуль, мне падаецца, сонечныя панелі самы аптымальны варыянт, бо яны патрабуюць метала, якога пакуль у нас хапае.
Магчыма, гэта будзе праблемай потым, але гэта праблемы мяне з будучыні, правильно? І дададзім яшчэ адзін акумулятор, які таксама... А, не, ён патрабуе палімеры. Акумулятары патрабуюць палімеры. Тут у бок палімеры нам спатрэбіцца. Так, у нас зараз гэты бетон уйдзе на пляцоўку нашу прыгожую, якую я жадаў пабудаваць проста таму што. Універсальнае дэпо, яно вось тут. Я не ўпэўнены, як. Пажаданая колькасць 0, а тут пажаданая колькасць 3. Ну, гучыць як план. Чырвонага металу заўсёды ў дастатку. А, ну добра. Я не ўпэўнены, як яго яшчэ здабываць. Тут ёсць рэдкі. А, вось яшчэ экстрактор ёсць вось такі. Проста з-пад зямлі. Ну, вось, тады у нас добра не скончыцца. Ось, ну у нас есть машина, якая займаецца тым, што здабывае такія рэчы. Насамрэч, як у тебе справа? А, ну вось там шмат у яго. Разгрузіцца зараз тут. Нешта доўга пабудова ідзе. Мне падаецца, у мяне зараз не хопіць палімераў. Для будаўніцтва ўсяго, чаго я жадаю. Так і выглядаем. А калі так, мы можам нешта разабраць для гэтага. Мне падаецца, калі разбіраеш, нічога за гэта не атрымліваеш. Ну, тады трэба клікаць новую ракету. Адзіны варыянт застаецца. Трэба адразу спланаваць, што нам яшчэ патрэбна, акрамя палімераў. Можа, рэдкіх усіх рэсурсаў пакрыху набярэм? Палімеры, электроніка і машынныя часткі. Давайте так и зробим. Где наши ракеты? Машины нам нейкія не патрэбны? Не, я думаю, не. У нас так неблага. Гэта турыстаў і сафары катаць. Нам не патрэбна. Дрона у нас хапае. Металы бетона хапаем. Ежы. Трэба падумаць, бо нам людзей яшчэ прывазіць, можа, мае сэнс зараз прывезці з запасам. Так, у нас 70 000 кілаграмаў. Калі мы возьмем проста кожнага па вось такой колькасці, то у нас будзе толькі 30. Можна павялічыць у 2 разы. І на вольнае можа ежу взяць. Яшчэ дадаткова ежу, мне, колькі памятаю, самім пасажырамі можна прывезці, таму у нас павінна быць усё ў парадку. Ну што, чакаем новую ракету. Эту ракету мы, як бы гэта дзіўна не было, на гэтую пляцоўку мы садзіць не будзем. Бо я яшчэ людзей буду сюды правозіць. Вось іх я на яе пасажу. Так, толькі людзей у мяне пакуль няма, і гэта самае асноўнае, што мяне блакуе. Вітаю, Цмок. Нешта тое, што ты гуляў, а як табе? Загружаем, можем поскориться.
Ракета ўжо вылецела, я так разумею, не? Можна паглядзець дзесьці прагрэс. Не бачым. Профіль місіі, майлстоуны, камандны цэнтр, разім. Ежу можна купляць за метал у іншых калоній. Ага. Ну, калі я гуляў, просто іншых калоній нават не было ў апошні раз, калі я гуляў. Я памятаю, я згодны Цімок. У пачатку я памятаю, я гуляў, калі яна толькі выйшла. Потым яна пашырылася і, ну, ўжо было павінна быць цікавей. Вось, Late Game. Бо я шмат чаго тут пропусціў. Раз написано на ракете. А, 8. Так, дзякую вялікі. Добра, чакаем. Ось, у яе была такая праблема, што калі ты ўжо разбудаваўся, то становіцца даволі сумненька. Ёсць такое. Але мне падаецца, што зараз, ну, Late Game просто ён пазней адбываецца. Вось гэты сумны Late Game, у якім няма чаго рабіць. Ты літаральна ўжо ўсё зрабіў. Вось. І выпрабаванні нейкія з'явіліся, і больш пагроз нейкіх, і вось зноў жа гэта тэрраформінг як мэта. Па тыпу, мне падаецца, шмат рэсурсаў гэта будзе кідацца, і трэба планаваць, што ты будзеш рабіць з гэтым. Можа, ты ўжо гуляў тады, калі быў тэрраформінг і ўсё астатняе, проста што для мяне такі досвед прыкладна. Напады марсіян не ведаю. Калі іх дадалі, то магчыма. Так. Ну і атрымліваецца, у нас купал захрас літаральна на тым, што ў нас няма больш такого самага палімераў. У нас ёсць яшчэ бетон гэты, які возяць па крыху туды-сюды. З ракеты вось гэтай дроны і возяць. Давайте для бетона спецыяльна яшчэ зробім пляцоўку. Бо зараз мы тут будзем будаваць шмат і запытаем, каб як мага больш сюды вазілі. Сюды. І запытаем, каб было як... Ну, дзесьці давайте 40. А, нам для купола то толькі 80 патрэбна. Няхай будзе 80. Зараз больш актыўна павязуць. $900 на Йокалейлі. Мне падаецца, стопа у нас The Invincible, які ўжо усталяваны, і у нас будзе чакаць трэці стрым гатовы. Sunless Skies не гатова яшчэ, але падрыхтавацца не думаю, што будзе праблемай. Йокалейлі таксама ёсць усталявана. Void Bastards не складана усталяваць, яна ў мяне ёсць. The Longest Journey, там ёсць пытанні па гэтаму самаму, па таму, як захоп зрабіць, бо ён нешта дзіўны трошкі, калі я спрабаваў. The Forest няма, але таксама не недоўга падрыхтаваць. То бок мы ў топе амаль усё, што ёсць. Гэта можна літаральна пачаць хоць у які момант гуляць. У адным з выпрабаванняў прылятаюць іншапланетныя шары. По-крыху мы страчваем гэты бетон. Можа... Блин, вельмі далёка прыходзіцца гэтым катацца туды-сюды дронам. А ці магу я пабудаваць яшчэ адзін кантролер дронаў? Мне трэба, каб яго... Трэба, каб іх прывезлі, пакуль што на месцы я будаваць іх не магу. Пралічыўся. Я мог бы тады запытаць яшчэ з зямлі, каб мне іх прывезлі. У мяне ёсць 2 ракеты з зямлі, і я ж не жадаю іх выкарыстоўваць. Я жадаю людзей на 3-й ракете прывезці, і на 4-й ракете тое, што я калі на выпадак, калі я прадзяўбаўся дзесьці. Ці магу я паліва зараз здабываць? Вось, паліва. Для яе вось патрэбна
Альбо тэхналогія, альбо вось даследаванне. Даследаванне якое? Это не тое. Тое. А где ты? Есть у меня такая технология? Дроны, температура, потребуе воды. Я не бачу такой технологии, то бок атрымліваецца магнітная фільтрацыя, гэта больш кіслароду у нас будзе. Сістэма, якая атрымае больш вады, добра. А это ўсё не тое. Ну, то бок у мяне няма проста неабходнай тэхналогіі, я так разумею. Блін, да халеры тэхналогій. Набудавалі. Паліва з вады робіцца. Ага. Добра, буду ведаць. Так. Тады, калі нам такое патрэбна, нам будзе трэба правесці будзе вось так трубу дзесьці. Вось альбо тут, альбо вось тут. Праз верх хутчэй за ўсё павяду. Дацягнецца, ўсё добра. А напрыканцы кіравання робіцца благім, раптоўна не хапае нейкага рэсурсу, людзі скочаць з аднаго да іншага купала, старыя дзеці патрабуюць сваю інфраструктуру і гэтак далей. Тэраформінг наадварот быў адзінай цікавай рэчу, якая вышэй сказаная пакуты трохі перасякае. Ага, я разумею. Там было гульня трошкі не разлічана на мікракантроль, ну, у канцы гульні. Ну, то бок зараз я амаль нічога не раблю, а пад канец нейкая халера пачынаецца. Мне падаецца, я выпраўляў гэта модамі на пачатку. Я зараз не ведаю, як збалансавана ў гульні ўсё ці не. Вось, але памятаю, што было такое, што былі купалы, якія самі па сабе загіналіся, бо там нешта з людзьмі было, тыпу не тыя людзі там сядзеліся. Паскорыліся. Ну, я вось дрэнна памятаю. Я памятаю, што спецыялізацыя, і у мяне была праблема, што ў адным купале па тыпу, якім павінны жыць усе інжынеры, напрыклад. Я не памятаю, якія яны ёсць. І яны не фільтраваліся неяк. То бок атрымлівалася, што ў цябе ёсць адзін купал, у якім усе будынкі на тэму, напрыклад, інжынерныя нейкія, ну там для завода нешта такое. А ў ім жывуць усе фермеры. І то бок усе... яшчэ тады танэлей не было паміж купаламі, то бок яны пераязджалі літаральна на дронах, там нешта такое было. Вось, і была праблема, што ў цябе бясконца яны катаюцца туды-сюды, і большую частку часу проста не страдаюць. Не адчуваў асобых праблем. Ну, я зараз дзялюся досведам на выхадзе гульні. Мае адчуванні на выхадзе. Яны могуць быць зусім неактуальныя даныя. Так, вось гэты метал яшчэ здесь тут здабыць магчыма. Это не метал, ось і метал. А крыху будуецца купал, ужо палова ёсць. Калі праляціць ракета, а яна праляціць амаль зараз, мы пасадзім яе. Можа неяк тактычна яе пасадзіць? Па тыпу вось там дальше, альбо наадварот ніжэй. Альбо проста каля... Давайте проста вось тут пасадзім, вось у гэтым месцы. Вось сюды. Чаму я на пляцоўку не саджаю, а там спецыяльная пляцоўка для людзей будзе. Тут пакуль у нас толькі рэсурсы прыехалі. Так, і яе разгружаць будуць дроны, якія у нас дзе ёсць. Вось вы каціцеся сюды, будзеце разгружаць.
Давайте яшчэ для гэтага зробім яшчэ одну пляцоўку. Універсальную вось тут. Я магу некалькі пляцовак пабудаваць. Так, толькі ў мяне зараз бетонам пакуль не шмат. Ну, яго хапае, але яго возяць у асноўным для купала. То бок, каб людзей не затрымліваць, я адпраўляю, каб усе займаліся купалам. Прыйшлося аднойчы зрабіць асаблівы купал для злачынцаў. Ачмураная рэч. Так, ён тут размясціўся. Зараз дроном будзе катаць. Угу. Зараз роботы... А, не, чакайце-ка, гэта яшчэ менш паліва патрэбна. Вось гэта карысная рэч, яе трэба даследаваць. Прычым амаль адну з першых. Давайте, каб можна было зносіць будынкі, якія разламаліся. Бо інакш мы можам пануцца ў моманце, калі мы нічога не можам зрабіць проста таму, што у нас будынак разламаўся і мы нікуды яго не знясем. Я памятаю, такая праблема была. Так, гэтыя дроны трошкі нагружаныя. У гэтай да халеры нагружаныя яны. Праз пляцоўку можна гандляваць з іншымі калоніямі. Так, але гэта там спецыяльная пляцоўка патрэбна. Дзе яна была? Вось гэтая. Для торгавання. Так, зараз у нас бетон пераязджае праз цэнтр калоніі з левай часткі ў правую. У нас пакуль не тое, каб шмат дронаў, якія могуць дацягнуцца вось так далёка, яны літаральна ідуць вось ад гэтай ракеты. Вось, і яны пераходзяць адразу ў купал. Калі дабудуем купал, нам ужо столькі бетона не спатрэбіцца. Ну, часова. Што, мы можам адправіць гэтую ракету? А чаму мы можам яе адправіць? У яе ўжо ёсць паліва? Адкуль паліва ўзялося? Як гэта працуе? Мы ж паліва не вырабляем. Я памятаю, што я не могу яе адправіць. Што за херня? Экспедицию можно отправить? Это что увогуле? Ага. Это по планете экспедицию. Окей. Можна гэту пераключыць у рэжым гандлёвай. Convert to tripod. Угу. Зразумеў. Ну, пакуль мне патрэбна ўсё яшчэ тая, на якую мы будзем размяшчаць людзей. Так. Мае сэнс тады гандлёвую яшчэ дадаць спецыяльна. Адразу пад ракетай мы не пабудуем. Гандлёвую. Давайте вось тут. Не, пакуль не буду будаваць, пакуль яны з купалам не скончаць, сэнса няма. Отправляем. Это что там? Хтось яшчэ быў? Японія яшчэ у нас ёсць на нашай планете. На нашай планете. І ўнізе гэта што? Даследаванне дадатковае. Ну, добра, там рэсурсы патрэбныя, так разумею, на яго. Што у нас па электрычнасці? Збіраецца? Мне падаецца, мы у плюсе зараз па ўсём. Выглядае быццам бы так. Але тут электрычнасць не выкарыстоўваецца. Ну, амаль.
Так, ваду ўжо ўсё здабылі, якую толькі магчыма. Воздух таксама. Што яшчэ магу такога? Абмяняць 100 паліва і 30 палімераў на грошы. Вось з палімерамі у мяне пакуль напружана. Пакуль я іх не вырабляю, я не бачу сэнсу мяняць. Ракеты нейкім чынам самі атрымліваюць паліва? Што? Я упэўнены, што ў гэтай ракеты было адзін паліва, калі я глядзеў папярэдні раз. Зараз тут 2 паліва. Як гэта працуе? Навошта мне паветра? Купал, ну, я пабудаваў адразу, каб зразумець, што мне, куды мне хапае, не хапае, ці ўсё працуе. Яно вырабіла і ўсё, і на гэтым скончылася. Ну, мне ў ідэале ўжо можна было бы і людзей так-то адправіць. Але я ж гэта недасведчаны, я ўжо даўно не гуляў. Разбіраюся на хаду. А што ў нас шыі, я не ведаю. Выглядаюць як не вельмі разумныя. Пакуль. А што ў Хінс? Тут да халеры. Ну, блин, ўсё гэта чытаць, ну яго, для каго гэта зроблена, не для мяне ж. Так. Вось гэта камяне. О, іх можна перапрацаваць. Не, нельга. Што з ім можна, магчыма, зрабіць увогуле? Я людзей накіраваўся клікаць на Марс. Прыгожа ж. Цудоўна. Добрае паветра, вось гэта ўсё. Welcome back. Так. I'm Panem Public Що я Service бачу? Escalon. A Я бачу, nickname пакуль I будзе... got in my Ось, youth бачыце, when I was яшчэ a 3 part of стала. the public Яно service дакладна, revolution. яна сама набірае My паліва. home Я магу country адпраўляць used to гэтую have ракету... serious Не, не магу я restrictions on гэтую ракету freedom of адпраўляць speech. назад. When democracy finally came, Бо калі я other адпраўлю forces назад, took то ўсе control дроны, over the якія прыляцелі з broadcasting ёй, channels. яны... I fled to America, where some compatriots Так, and я I могу started неяк- up an underground news network, Блін. determined to supply our homeland with neutrally reported news. А It was адкуль? very successful. Так, and калі grew я into адпраўлю, то today's дроны public з ёй service ляцяць, я так network, разумею, the least правильно? corrupt network on Earth. Альбо And неяк now можна for some кантраляваць music. гэта. Гэта ўсё херня. Ну так, я не ведаю, як пераназначыць іх. Окей. Мне толькі адзін варыянт паліва прывезла другая ракета. Так справа ў тым, што адная ракета поўная зараз 30 з 30. І пасля гэтага пакрыху запаўняецца вось новая ракета, якая прыляцела. Бачыце, 3. Тут было 30, то бок 30 з 30, нічога не змянілася. Тут зараз 3 з 30. Я не ведаю, як гэта працуе, але мне падаецца, на пакрыху запаўняецца. А цэнтр кіравання дронамі, для гэтага яго трэба прывесці з зямлі. Так. Што з будынкаў мне можа зараз патрэбіцца? Тут у нас ёсць адразу генератар стырыльнага, які патрабуе палімераў і да халеры электрычнасці дае. Я не ўпэўнены, магчыма, нам прыйдзецца яго пабудаваць у любым выпадку, толькі ён вялікі. Ага. Вось такі. Ну, вось яго і пабудуем, каб вырабляць дастаткова электрычнасці для купала. І трэба правесці яшчэ электрычнасць у сам купал. Каб я не зрабіў. Мне падаецца, вось тут яго можна падвесці, так? Яны самі вырабляюць паліва? Ага.
Ну, я уважліва чытаў. Насамрэч не чытаў увогуле. Я сёння хутчэй у рэжыме паспрабаваць усё самастойна, менш разбірацца, больш рабіць, вось прыкладна так. Так, колькі вам тут яшчэ? Да, халеры вам цякаць. Усё яшчэ працягвае выгружаць з ракеты. Які будынак не працуе? Ты, а чаму? Таму што ў цябе скончылася месца. Халера. Это вось недахоп дронаў зараз. У нас дроны перагружаныя ўся сістэма. Я згодны, мегабазерскі. Раней такого не было, дакладна. Яны не запраўляліся. Гэта была праблема, ну, по тыпу... Ну як, частковая праблема. Яна магла вам гейм-овер у пачатку вельмі лёгка зрабіць. Таму што літаральна ты кожную ракету шануеш як дзіцяці. Там, блин, скончыліся ракеты, ўсё, капзда. Так, гэты будынак не будзе працаваць, пакуль у нас не хапае месца, і месца у нас будзе пакуль не хапаць. З ракеты. Вось, бачыце, 5 паліва. Яно не можа ніадкуль не ўзяцца, ну просто з ніадкуль. Толькі аўтаматычна. Сама па сабе. У мяне дроны-анархісты прыкладна. У мяне асноўныя дроны, якія зараз будуюць ракету, яны вязуць бетон вось адсюль. Яны самі вось ракету выкарыстоўваюць як цэнтр кіравання. Яны злева вязуць управа, у самы далёкі край. У мяне просто няма нават такой сістэмы дронаў, якая бы стаяла, ну, у сярэдзіне і перавозіла з боку ў бок. Я магу перасунуць гэты аўтаматычны цэнтр невялічкі, ён паменш трымае. Я магу перавесці яго сюды, каб часова яшчэ я трымала на іншым складзе. Але мне трэба разгрузіць гэту ракету. А насамрэч яна ўжо амаль разгрузілася. Так, ракета разгрузілася. Давайте перавязем гэты цэнтр. Перавязу крышачку вось сюды. Бо гэта хоць трошкі разгрузіць тут. Што замінае зрабіць стваральніка паліва? Тое, што яго трэба прывезці з планеты Зямля. Добры вечар, Вулчара. А хто ў мяне кіраўнік місіі? Добрае пытанне, я паставіў рандомнага. Я не ўпэўнены. Дзе тут паглядзець таём? Камандны цэнтр, можа, тут. Нашыя кабачкі. Дзе яго побачыць? Не, это не тое. Блин, памятаю, што было проста. Майлстоуны? Не. Кіраўнік місіі, ты дзе? Дзе ты хаваешься в менюшках? Яго магчыма, калі ёсць тэхналогія. Дзе ён зараз? Вось ён. Fuel Refinery. Мне патрэбна тэхналогія для гэтага. У мяне, наколькі памятаю, гэты выпаў. Нешта не інжынер, а даследчык по тыпу такога. У мяне падвышаная хуткасць даследавання да 100-го сола. Так, наконт паліва у мяне няма пакуль такой сістэмы, якая бы паліва здабывала. Так, няма, не бачу. Ну што там? 5 бетона засталося, і яны пачнуць будаваць купол.
Пайшоў. Прыгажу наш. Ёсць. Добра. Майлстоун мы яшчэ дасягнулі. Гэта дасць нам магчымасць, дасць буст па тэхналогіях. Так. Пакуль так пакінуў, бо ў мяне няма плана. Так, няхай вы даследуеце, што даследуецца зараз. Там было нешта low-G ў даследаваннях. Ну тут шмат чаго ў low-G. Мне патрэбна паліва, і яно зараз няма, проста не існуе. У мяне ёсць low-G драйв, гэта для роботаў, каб яны былі хутчэй. Падагрэў, дроны, не дроны, гэта спадарожнікі. Давайте паспрабуем на іншае радыё яшчэ, мне цікава, ці забаняць мяне ці не. Есть вероятность, что в этом... Не, повинно быть все в порядке за этим. Что за Mars Vision? О, нейкая дзіўная. Давайте послухаем его. I'm Edward O. Martian, and you're listening to Mars Vision Radio, the bringer of the Mars Vision Song Contest. Мне для того, как паліва рабіць low-G гідрасінтез у веткі, у галіне інжынерыі. Вось у гэтай. У мяне ёсць толькі 3 даследавання зараз. І гэта будынкі, зносіць будынкі і паліва. Паліва канкрэтна, што ракеты і шатлы патрабуюць менш паліва. То бок яны проста патрабуюць менш паліва. Гэта не значыць, што яны яго будуць. Ну, па тыпу, мы яго не зробім. Так, нешта шмат наладаў. Так, праходы для працы, для сервісаў, прымаць каланістаў. Трэба ўнутры будаваць. Так. Жылыя. Ага, тут можна вось шмат людзей, альбо не шмат. Я не ўпэўнены, што лепей. Я на неяк адрозніваюся толькі тым, што гэта больш эфектыўнае. Памеры. Вось у чым розніца. Гэта займае трэць адну. У чым ваша розніца? Бярем увесь раён вось гэтых будыначкаў. Іх пабудуем. Так, гэта для дзяцей. Будыначак, апартаменты мы пакуль сабе дазволіць не можам. Даследаванні. Нам ежа патрэбна, нам нешта з ежай патрэбна. Ух, тут не халеры. Трэба адкрываць больш даследаванняў. Добрая думка. Ці я, можа... Так, я трошки пазабіў анамаліі рабіць. Дзе наш даследаваннік? Няхай глядзіць тут. Бо я нешта сканцэнтраваўся на самой калоніі, а даследаванняў не глядзеў. У пэўны момант нам няма было чаго аглядаць увогуле. Так, працягваем далей. Што з ежай? Не бачу. Так, гэта дэкарацыі. Ранчо. А можа на ферму, калі ласка. У мяне ўсё яшчэ няма тэхналогіі. Давайте вось будзе наступнай тэхналогіяй. Магу я ўкінуць? А грошы у нас ёсць? 1000 мільёнаў это 1 більён. Так, давайте аутсорснем трошки. Подскочить у нас. Это не только шмат грошей для нашей гідропоніка трэба. Робот-даследчик недзе сумненько раз'язджае самотна. Так.
Что я могу зрабіць? Это рэдкі металлы. У нас есть неплохое место для базы в угле. Блин, тут яшчэ рэдкія металлы. А нет, это не рэдкія металлы, это просто металлы. Не, нешта не падабаецца мне гэтае радыё. Не? Не? Няхай гэта пабудзе. Так. Гідропоніка, вось яно ёсць, а ёсць просто ферма. Я бы ждал ферму ў ідэале, але я так разумею, што яна займае цэлы сектор. То бок гідропоніка займае трошечки. Ежа ж мне да халеры спатрэбіцца. Не, давайте даследаванне скончым толькі тады. То мы можем яшчэ ўпіхнуць. Разлічваем, што адзін сектор будзе заняты тупо фермай. Для дзяцей. Вось гэта будзе дзіцячы адсек. Школа. Ух, не халера яна займае. А блин, а што я з гэтым? Блин, мне ж заводы яшчэ нікудысьці паставіць патрэбна. Мо ферма па-за купалам будуецца. Мне падаецца, што вось тут ёсць па тыпу раньша, якое звонку знаходзіцца, вось яно не патрабуе. Ну, па тыпу не ў купале. А вось гэта дакладна спатрэбіцца. Я просто жадаў бы нейкае месца, дзе будзе шмат ежы. Я не жадаю, каб яны з голоду перадохлі. Лепей больш, чым менш. Калі шчыра. Для дзяцей нічога не патрэбна будаваць. Ну, давайте. Не будзем. Ферма... ну добра. Есть ферма грибоў, але яна менш прадукуе ежы, я так разумею. Раньше яшчэ ёсць. Але на раньше я нешта не гатовы яшчэ, пакуль маральна нават. Для дзяцей, добра, даследаванне. Лабараторыя. Нам патрэбны веды. Заводы. У першую, так, это шпілі. Где? Это все не тое. Мне придется привести к этой фабрике, я так разумею. Мне літаральна патрэбна кожная з іх. Полімеры, мікраэлектроніка і часткі. Вось, можна больш вялікія замовіць. Добрая думка. Я жадаю яшчэ прывесці ў фабрыку, але фабрыкі я магу прывесці пазней, калі людзі ўжо заселяцца. Давайте гідропоніку. Вось у гэтую частку. Так. Лекарні гэты. Так. Есть маленькі варыянтнікі. Гэта і ёсць маленькі варыянт. Добра. Оно разом не улезе у один. Давайте... О, там зусім маленький есть. Не холеры, там микро есть. А давайте такие маленькие микро. Просто ось микро-микро. Я уж можу хопить на перший шанс. Новые технологии. Ось гідросінтез з'явився у технологіях. Так, яна патрабуе. І людзей, каб працаваць. Угу. Фабрика полімераў. Вось што яна робіць. І яшчэ дадаткова перапрацоўку паліва. Давайте возьмем яе, я пастаўлю яе ў большы прыярытэт. Мы зараз ферму няхай будзе ўсё яшчэ. Вось, мне падабаецца. Мы, карацей, гэтую
паліва адразу пачнем выпрацоўваць тут. Ну, навучымся і адразу пабудуем сабе будыначак. Ось, каб не весці яго з зямлі. Так, што яшчэ? Я спадзяюся, гук у гульні не занадта высокі. Я зараз трошачку падніжу яго можна ў самай гульні. Ось так. Прыкладна трошачкі усім. Так, гэта будзе ў нас. Крама ў нас зусім маленечкая будзе. Што яшчэ можна пабудаваць? Казіно пакуль абыдуцца. Гэта дае сацыяльна нейкі... Сацыяльная. Маленькі бар. Блин, шкада. Ракеты запраўляюць самі, тады паліва неабходна толькі для шатлаў і творчасці палімераў. Ну, прыкладна так. Яны, гэта, вядома, яшчэ шмат часу займае, то бок, ну, вось, зараз 10 паліва. Гэтую ракету я ўжо магу адправіць назад, але гэта 4 дроны, якія могуць быць, ну, 6 дронаў, якія, гэта шмат для нас зараз. Нам бы лепей навучыцца яшчэ гэтыя самыя цэнтры дронаў будаваць, вось гэта было бы самая карысць. Чаго мы не ўмеем зараз, так? Не, я так разумею, што не. Так, у нас на сістэму роботаў увогуле не халера, у нас просто одна тэхналогія, самая базовая. Так што пакуль без яе. Так, гэта пабудуюць. По ресурсам не хапаем. Мне падаецца, можна адпраўляць людзей. Давайте адправім ужо людзей адразу ракету, яны заселяцца ў тое, што ёсць. Толькі навошта? Навошта я гэта раблю? Гэта падвысіць мае тэхналогіі адразу, таму што мы атрымаем буст. Фабрыку бы даставіць. Дык паліўная фабрыка нам не гарыць пакуль. Ну, літаральна не гарыць. Ось. Бо мы даследуем літаральна, вось у нас ёсць адаптацыя тых самых зямлі, фермы будуць. Няхай лепей будуць. Я памятаю, што у меня была праблема, што заўсёды ад ежы паміралі. Вось. Лепей будзе ежа, калі мы ўпэўнена можам падтрымліваць нашых каланістаў. І у нас яшчэ будзе цэнтр даследаванняў. Ну цэнтр даследаванняў, гэта мае сэнс. Паліва для ресурсаў трэба будзе. Дык у мяне ж і грошы-то не бясконцыя. Гэта ж па тыпу некалькі рэйсаў і грошыкі скончацца. Ну добра, амаль упэўнен. Так, паліва ў нас будзе людзей зараз адправіць за людзьмі альбо не, альбо пачакаць. Давайте людзей заселім зараз. Я вось жадаю заселіць, просто дзеля таго, каб заселіць. Давайте отправляем. Першыя пасажыры, што там нам патрэбна? Нам ужо адразу абрала. Турыст ёсць. А што нам гэта дасць? Мне не патрэбны турыст. Нахер мне патрэбны зараз. Няма спецыялізацыі, на халеры тут нам патрэбна. Батанікі, геолагі. А як? Не, пачакайце, трэба нейкія самыя такія. Блин, усе трэйты. Дзіцяці, не. Нам не патрэбны дзіцяці. Маладыя. Хутчэй за ўсё маладыя, так? Ну, яны даўжэй пражывуць. Мне патрэбныя маладыя. Сеньоры нейкія не патрэбныя. Вось. Дарослыя і маладыя. Самыя асноўныя групоўкі. Турысты вяртаюцца, але турысты плацяць. Ну, блин, на халеру мне патрэбна зараз. Так, колькі мне застаецца? Па такому маю фільтру. Турыст один медык, один навуковец, один офіцер. Я не памятаю нават офіцера, што быў тып. Геолагі, інжынеры, батанікі і без спецыялізацыі. Ну...
неяк такое сабе. Подожди, пачакайце, а што ён робіць? Зразумеў, усё, гэта я вось зрабіў фільтр, гэта толькі на гэта сам па ўзросту. Спецыялізацыя, давайте пазбавімся тых, хто без спецыялізацыі аптымальна. Сеньёры яму не патрэбны. Ну блин, а што яны, блин, яны пасядзяць там памруць хутка. У мяне, блин, трэба яшчэ пакаленне ўзрошчваць новае тут. Так. Па-па-па-па-па-пам. Турысты таксама ідуць нахер. Ідзем назад. Астатнія спецыялізацыі як сфармуюцца ўжо. Па гендеру похер. Перкі. Селебрыці. Што такое? Калі высокі камфорт. Ну добра, халера з імі. Геніі неблага. Што гэта за рэжым такі? Я не ведаю, што за трэці рэжым зялёненькі. Ну добра. Так. Я не тое, каб бачыў сэнс нейкі ад іншых. За недахопамі. Давайте нейкія паменш недахопаў. Давайте просто без недахопаў. Літаральна, каго збярем? Што у нас атрымліваецца? 3 батаніка, 1 інжынер, 2 геолага, 3 медика, 1 навуковец і 2 афіцера. Чуць як план. Правильно? Ну, все, нормально. Подобрали себе команду. А для руками не потрібна спеціалізація. Ну, так, хто завгодно можна його може потім замінити, правильно? Мне падаецца, што людзі з вышкай будуць сумаваць, калі ты іх пашлеш бруду капаць. Дык бруду капаць дзе? На Марсе. Так, давайте так запустим. Ці магу я нешта... Ну гэта толькі людзі. Ці будзе яшчэ хтосьці? Трошечкі ежы з імі праляцець. Ну добра, паляцелі. Так, эта ракета у нас прыляціць да нас. Мы падбудуемся да таго момента трошки. Ось, тут уже людзі патрэбны у будынку. Так, а тут у нас подразабраліся трошки з нашим бетонным крызісам. Падаецца, што так. Блин, яны яшчэ ўсё яшчэ не разабралі гэтае жалеза. Ну ладно. Так, ты у нас. Ты жалеза разабраў, малайчына. Вязі сюды. Што у нас тут? Ты разабраўся з гэтай анамаліяй, вось тут даскануй гэтую. Яна дасць нам яшчэ трошечкі досведу. Што у нас па тэхналогіях? Па тэхналогіях усё яшчэ херня нейкая. Ферма на 50% даследавана, і потым будзе ўжо паліўная станцыя. Я думаю, паліўную станцыю мы просто тут і пабудуем за нашыя грошыкі. Пляцоў, конечно, вельмі далёка ад купала, мо пабудаваць яе для новага. Добрая думка. Я думаю, што гэтую мы зробім зараз як гандлёвую пляцоўку. А тут новую. Дзесьці... Давайте пакуль вось так. Яна вот... Галоўна, каб даставаў... Так, дастане, добра. Вось у гэтым месцы. З гэтага боку, бо тут нічога няма месца. Тут вось уніз абрыў. Спецыяльны праект, на які у нас няма грошай, рэсурсаў.
Так. Так, ну добра, яны пабудуюць гэтую пляцоўку. Па электрычнасці, што ў нас атрымліваецца? Колькі гэты купал увогуле карыстае? 16 з 15. Угу. Ну, пакуль нормально, я скажу так. Угу. Ежу. Давайте ежу поставим тут гэты сховішча ежы. Дзе яно у нас? Каля самого купалу. Вось тут. І тут мы адключым ежу. І вось тут таксама адключым ежу. І вось тут адключым ежу, каб всю ежу звазілі каля купала, бо навошта нам яна яшчэ дзе-небудзь акрамя таго, каб яна была каля купала, правильно? Я думаю, что пролетит наша ракета. Ну еще далеко, да. Ну, давайте поскоримся. Вось, пачысціў яшчэ. Вось, ёсць тэхналогія. Цудоўна. У нас ужо нават напалову зроблена гідрасінтэз гэтая. Basic Domes, Microdomes. Больш камфорту. Потым. Гэта не вельмі так гарыць. Так, вось у нас зараз будзе сінтэз паліва. Гэта наступнае. І мы з гэтым справімся. Нормально. Так, это не працуе у нас, таму што тупо не хапае ракеты. Не хапае людзей. Інжынеринг. Дык а што я зраблю? Інжынеринга не хапае. Ну, больш за ўсё мне роботаў не хапае. Мне просто не трапляюць пакуль тэхналогіі. Так. Даследаваў. Яшчэ магу. Я магу даслаць пару дронаў. У мяне апошні дрон. Ну, давайте яшчэ сюды дакінем. Не трапіў. Не пашанцавала. Давай, дасячак, каціся назад. На гэтую яшчэ не хапае рэсурсаў. Блин, а я могу сказать по типу забей і не вази адсюль нічога. Ну, по типу, позбався ад цього. Ні, він тоді заб'ється одразу. Імкненно просто. Так, гідрасінтэз ужо гатовы. Павелічэнне таго, колькі можа ракета перавозіць, гэта няблага. Але ці яно настолькі варта зараз? Што ў нас яшчэ? Экстрактары, апгрейд для іх можна зрабіць. Для дронаў. Вось гэта я не зусім упэўнены. Абагрэў, падземны абагрэў. Локальная тэмпература ў халодных зонах падвышаецца, і мне падаецца, гэта не для маёй тэрыторыі. Зараз на экватары, і тут даволі цёпла. Так, турбіны будуць вырабляць больш электрычнасці. У мяне не той, каб шмат іх, таму я не думаю, што гэта таго варта. Можна вось гэта даследаванне рабіць, яно дасць нам грошыкаў. Так. Навукоўцы і батанікі атрымліваюць больш, яны больш эфектыўныя, калі працуюць па спецыяльнасці. Давайте-ка возьмем гэта. Наступным. Потым возьмем такія, ну, паглядзім, можа яшчэ нешта адчыніцца, і абярэм нешта іншае. Так, ну, добра. Дрона, вы як справляецеся?
крыху. Бетону ўсё яшчэ не хапае на твою пляцоўку. О, у нас гатовая ракета ёсць. Гатовая ракета, якая... Пасажыры памруць, калі не сядуць у бліжэйшыя 120 гадзін. Можна хутчэй будаваць, можна прыярытэт нейкі выстав? Калі ласка. Хутчэй. Пляцовачку. 115 гадзін. Каб дабудаваць гэтую пляцоўку. Sector scanned. Давай. Будуецца. Ну, зараз ракету пасадзім тады. І будуць першыя каланісты. This is Free Earth Radio 106.7 FM, playing the songs that will take you from вось, wherever you are ёсць. to the blue waves of Waikiki Beach. І так, яны могуць дайсці самастойна, там падказка была. Блізка ёсць. One is for you. There are many types of Star Silk shampoo because there are many types of hair. What kind of hair? Давайте яшчэ раду. Dyed. Рувавин Марс, давайте стандартное. Яно там больше эпичное такое. І больш загадка трошки. Так. Па ежы. Ну вось, зараз яны пачнуць на ежу вырошчваць і з сабой яшчэ прывезуць. Калі сядуць. Першыя каланісты, вітаю. У мяне для вас ёсць падрыхтаваны купал. Трошки падрыхтаваны. Колькі з іх выжыве? Думаю, што ніколькі. Вітаю, вітаю. Вы на самай бяспечнай планеце ў свеце. Milestone achieved. Пабеглі. Crop failure reported. New colonists have arrived. Кайфы. Усё, могуць размяшчацца нашыя спецыялісты новыя. Магу наблізіць да іх яшчэ больш, не? О, ідуць. Нашыя першыя каланісты. Так, усе маладыя, бодрыя, будуць працаваць у асноўным, дзе трапяць. Мне падаецца, іх зараз больш, чым у нас увогуле працы ёсць, таму усе працуюць хто дзе. Навукоўцы, у нас хоць навукоўцы. Так, навукоўцы займаюцца тым, чым патрэбна. А чаму мараль 0? Ну ладно. Батанікі займаюцца... Добра, гідрапонікай займаюцца батанікі, гэта цудоўна. Інжынеры у нас торгуюць. Лагічна. А лекарамі у нас з'яўляецца геолог, адзін медык, 2 медыка нават, і афіцэр. Калі не гэта самае, калі рана не загаіцца, ён наносіць яшчэ адну, прыкладна так працуе. Так, наконт бульбы. Ці магу я абіраць тут? Не, гэта ж не бульба ўсё. Дзе моя бульба? Пакуль нельга. Ну добра. Мне падаецца, іх трэба змяняць паміж сабою нешта такое па тыпу як сезонна рабіць. Гэта вельмі хутка расце за адзін сол, літаральна. Не халера, яна шустрая такая. Это 4 солы. А ў чым прыкол дэс? Вось ты патрабуеш шмат вады.
Але доўга расце. Давайте пакуль на нізкам гэтым самым, просто на нізкай ітэрацыі, то каб кожны дзень прыбывала ежы. Афіцэр патрэбны для таго, каб за парадкам даглядаў. Але ў мяне няма месца, дзе ён будзе працаваць, таму пакуль няхай будзе проста. Так. Трэба, каб усе выжылі 10 дзён. Угу. Перад тым, як новыя людзі прыляцяць. Можна будзе ўвогуле пазваць, паклікаць. Ежу ад каланістам прывезлі, так, але я жадаю, каб я быў упэўнены, што цыкл з ежай ідзе нармальна, ўсё ў парадку. Зараз ежы да халеры 141. Тут яшчэ выгружацца будзе з ракеты доўга. Запомнілі гэту лічбу 141, і трэба, каб гэтая лічба павялічвалася. На працягу 10 дзён, 10 солаў у нас будзе, трэба назіраць за нашым плюсам. Пакуль яшчэ нават не вызначаецца, колькі мы ядзім, колькі мы трацім. Так, гэта ёсць. У нас засталася адна ракета зараз, якую мы можам прывезці. І ў гэтай ракете у нас можа быць, трэба вельмі асцярожна абраць, што мы бярем з сабою. Нам не патрэбны зараз гэтыя. Мы зможам паліва хутка ўжо будаваць. Мы ўжо можам будаваць паліва. Таму зараз толькі ў гэтай засталося яшчэ 13 паліва, каб яна магла ўляцець. Пляцоўка у нас будзе асноўная вось гэтая. Таму я прапаную паліва вось тут і рабіць дзесьці ў гэтым месцы. Гэтай ракеты мы адправім проста на сваіх дваіх, каб яны ўляцелі. Навошта нам яшчэ што-то, правильно? Абдрукоўка The Invincible. Выбачаюся, я ўвогуле забыўся. Мне падавалася, што я выпраўляў. Так, зараз хутенька, гэта недоўга. Зараз выправім. Так, была яшчэ нейкая абдрукоўка. Дзесьці. Kingdom Come Deliverance. Ось я яе пераназаву. Kingdom Come Deliverance. Добра. Rimworld Abiotic Factor, Hollow Knight, Little Kitty Big City, Anti-Chamber, What Remains, там пропустил Сайберию. What Remains of Edith Finch, правильно. Styx Shards of Darkness, ага. Stray, Анекдоты, My Little Pony, Darkest Dungeon. А где? А где The Invincible? Друковка. Я прибрал, выглядает так. The Invincible. Я не бачу абдрукоўку. Зараз я перачыню яшчэ раз файлік, можа ён мяне тут захавалася старая версія нейкая, бо я зараз мог бы паламаць тады нам галасаванне сваімі дзеяннямі. Так. Яшчэ раз шукаю. Не, я бачу толькі адзін результат. А, вось, знайшоў, я прапусціў. Добра. 100 поінтаў тады на The Invincible. Я тады закінуў 100, таму проста прыбраць неправільны радок засталося. Працягваем. Так, ежа яны разгружаць яшчэ доўга будуць, вельмі доўга. Так, ці ёсць у нас нейкія анамаліі? Няма. Ой, добра. Так, у меня был план. Я будаваў план по ракетах. Будем паліва вырабляць. Тут недалёка. Вось тут. Трошки буду трымаць у баку. Мало ли яна таксама выбухнуць можа. Буду трымаць паліўнае дэпо. Вось оно. Буду трымаць вось тут. И нам застаецца толькі правесці, дзе яна там, труба паліўная. Так. Где ты? Эй! Труба, ты куды падзелася? Вось она. Так, на. Угу, ёсць.
план Б? Что ты маешь на увазе? Так, вось яно у нас паляціць. На бульбу, я так разумею, мне патрэбны тэхналогія. Тут ёсць тэхналогіі, але яны больш па тыпу як паляпшэнне стану. Па тыпу салаты, нешта і тое, што можа дадаваць яшчэ кіслароду, альбо паляпшаць зямлю. На выпадак, калі камусьці забудуць. Там ёсць адзін чалавек, якога забываюць на Марсе регулярна. У кнігі забылі, а потом у фільме забылі. Так. Тут яна ўжо запаўняецца палівам. Паліва будзе вось тут збірацца. Мне падаецца, я магу зараз. Паліва нідзе не трымаем больш. Акрамя таго месца. Таму што навошта, правильно? Да гэтых ракет нам і не патрэбна весці нічога тады. Так, і ты у нас увогуле нічым не займаешься. Магу на ладу? Не, не магу. Давайте ў цэнтры зробім. Ведаеце, што перагонны пункт такі зробім. Тут будзе депо з бетонам, але... Ну, так, дзесьці тут. Депо з бетонам зробім. Вось гэта. Дацягваешься? Дацягваешься. З гэтага будзем прыбіраць увогуле. Тут жадаем набраць... Уже дацягваецца поўнасцю? Так. Вось ты ў нас усё запаўняеш. Бо сэнсу ад гэтага месца літаральна ніякага. Вось ад гэтага. Ён добра хуценька запаўняе, але ж асноўны бетон гэта патрэбны ён у іншай часткі мапы. Бо задзяўбала, мы нешта цыркаемся з бетоном больш, чым з іншымі рэсурсамі ўвогуле. І думаю, для гэтай жа мэты можна разгружаць вось гэты метал адсюль. І тут мы пажадаем, каб усё ён поўнасцю быў запоўнены. Таму што гэта пакуль асноўнае месца, адкуль мы яго бярэм. Усё бліжэй да купала будзем пераносіць. Як вы там жыхары нашыя? Не памёрлі яшчэ? Не памёрлі яшчэ. Дзіўна. Так. Электрычнасць. Што за электрычнасць у нас? Пакрыху, мне падаецца, электрычнасці становіцца ўсё менш. Мінус 33, а ў дзень... Пам-пам-пам-пам. Дзе я магу пабачыць статыстыку? Не магу пабачыць нармальна статыстыку, так? Маю электрычнасці. Ну добра. З электрычнасцю выглядае так, быццам бы я страчваю за ноч больш энергіі, чым я зарабляю за дзень. Выглядае быццам бы так. У нас ёсць сродак электрычнасці, які у нас быў вось гэты. Генератор Стырлінга. Я думаю, яго паставіць зараз, бо чаму не, правильно? Ён просто гатовы, яго просто паставіць, ніякіх рэсурсаў не патрэбна, але за ім трэба будзе даглядаць час часу. Блин, уже запыленая. Я думаю, что яшчэ мы страчваем энергію толькі часткова за тое, што у нас запыленыя электрапанелі, сонечныя панелі. Я для гэтага... Так, Цьмок, ты маеш рацыю, я для гэтага калонію рабіў. Анамалія, нарэшце. Нарэшце. У нас ёсць трошачкі даследаванняў. Мы можам зараз даведацца, можа, новую... Мы не даведаемся тэхналогію, але мы адчынім яе магчымасці даследавання, і гэта вельмі важна, бо у нас выбар з тэхналогіі пакуль. Ну, такі сабе. Добра, што паліва можам рабіць. Так, што у нас па дадатковых рэсурсах? Па дадатковых рэсурсах пакуль нармальны баланс. Неблагі. То бок мы можам яшчэ і атрымаць дадаткова з зямлі даслаць. Не разламаемся. З зямлі, што нам патрэбна, гэта
Я зараз просто агледжу, што нам патрэбна. Будынкі. Хаб з дронамі. Патрэбны. Давайте іх лепей дашлем. Нават 2 альбо 3. 2 пакуль нам хопіць. Паліва не патрэбна ўжо. З вадой у нас хапае ўсяго. Генератары стілінга маленькія і вялікія нам не патрэбны у нас у парадку. Фабрыкі. Вось, магчыма, зараз. Фабрыка палімераў. Яна толькі вялікая. Яна будзе стаіць звонку. Патрэбна. Маленькая фабрыка з запчастак. Патрэбна. Фабрыка электронікі. Патрэбна. Можа адразу вялікі ўзяць? Я думаю, зараз... Блін, на вялікі, хутчэй за ўсё, спатрэбіцца больш ресурсаў. Ну, по типу, каб падтрымліваць іх у працоўным стане. Але ж мы літаральна павінны вырабляць... Можа, там рэдкія металы патрэбны для іх падтрымкі? Вось гэтага я не ўпэўнена. Давайте возьмем вялікі... Зразумеў, яны ўсё роўна ў купале будуць. А месца ў купале ў нас хопіць? Хутчэй за ўсё не. Давайте маленькія пока возьмем. І маленькія. Так, гэта ёсць. Што ў нас яшчэ можа быць? Дроны арбітальныя. Штукі 3, таму што ўсё складаней і складаней даследаваць тэрыторыю. З рэсурсаў... Дадатковых рэсурсаў яшчэ набярэмся. І дронаў можа. Давайте правязем яшчэ дронаў. Бо пакуль у нас не хапае нешта. Штук 10. По будаўніцтва... Не, давайте. Штук 6. Хопіць. Месца ў ракете яшчэ да халеры. Мо больш цэнтраў кіравання? Неблагая думка. Возьму 4. Мне гэтага ўжо павінна хапіць. Тады мне і дрона не вельмі патрэбна, калі я цэнтры кіравання возьму. Ну, не столькі мне патрэбна. Мат. Так, я прыбяру дронаў, лепей самі цэнтры кіравання будуць. І возьмем яшчэ рэсурсаў. Блін, яны каштуюць да халеры. Ну, імі даб'ем ужо ўсё астатняе. Вось, запоўнілі. Іх будзе не хапаць. А я іх вырабляць... фабрыка дронаў будзе яшчэ значна пазней. Давайте, гэта шмат грошай каштуе ўсе гэтыя рэсурсы. Я возьму гэтых менш, больш палімераў, якія ўжо выходзяць вельмі хутенька. І дронаў. Вось. Дроны шмат не каштуюць. Нормально. Так я і адправім. Паляцела. Фабрыкі мне зараз не патрэбна, лепей ўсё купляць зямлі. Ну, я ўжо адправіў. Яны будуць тут. Я іх, можа, не буду ўсе ставіць, але некаторых рэсурсаў яны бясконца, ну, скончваюцца. Вось. Можа, новая тэхналогія якая? Якая тэхналогія? Ага. У хабаў адразу з'яўляецца яшчэ плюс 2 дрона. Гучыць як добрая ідэя, на самом. Даследаванне трошечкі больш. Мне не будзе з чаго вырабляць. Я магу іх проста патрымаць на базе, пакуль не будаваць. Ну, яны могуць проста знаходзіцца. Калі што, іх пабудую, паставлю ў любы момант. Так, я возьму вось гэтыя больш дронаў. Бо мы іх зараз прывязем, і калі будзем ставіць, у нас будзе больш дронаў. Халяўныя дроны. Правильно? І яшчэ возьму вось гэтыя дроны для паверхні. Мы заказалі там трошачкі іх, каб прыляцела, каб мы маглі даследаваць тэрыторыю. О, есть аномалія. Ой, я не заўважыў. Калі прыляціць ракета, мы зможам паставіць вось эту ракету адправіць назад. Яна можа проста ўляцець, і мы тады заменім яе на цэнтр дронаў, які будзе пакрываць вось гэтую тэрыторыю, займаць гэтае месца.
Новых людзей прывесці мы пакуль не можам, бо патрэбна, каб нашу калонію праверылі, што мы здольныя не забіць нікога на ёй. Добра. Так, у нас яшчэ. Дзе перагрожана? Ну, ў гэтым цэнтры. Окей. Я магу з гэтым зрабіць? Нічога не магу зрабіць. Тут я пазбаўляцца не буду дакладна, бо мы зараз бетон перавозім у вялікай колькасці. Скараем. Milestone achieved. О! Дасягнення. Фейерверкі пайшлі у нізкай гравітацыі. Вы гэта з пажарабяспекай асцярожней там. У нас калі нешта загарыцца, у нас праблемы будуць. Так, а даследаванне, колькі мы атрымліваем? Аутсорс 1000 дае да халеры, а будынкі яшчэ 208. Ну, добра, мы неблагую лічбу атрымліваем пакуль. І амаль гатовая перапрацоўка паліва. Зараз яна ўжо дабудоўваецца. Запасы вады, кісларода ў поўным парадку, больш чым патрэбна. Нават у разы больш чым патрэбна. Людзі, і можна па статыстыкі людзей? Вось 12 чалавек. Усе нават... а ці ёсць нейкая больш падрабязная статыстыка па людзях? Месца для... ёсць яшчэ месца, дзе людзі могуць размясціцца. Добра. Нешта вырасцілі. Удобно. Пакрыху расцям. Паглядзім, як у нас баланс будзе ў канцы гэтага перыяда, там 10 дзён. Хутчэй за ўсё расце, я не бачу, тут ёсць графікі нейкія ў гульне ці не? Так, анамалія. Бігл 2. Што это яго засталося, апарат? Бігл разбіўся пры спробе прызямліцца. Літаральна з-за нейкага... Мне падаецца, ці Бігл 2 гэта быў літаральна з-за таго, што... з-за таго, што там пераблыталі лічбачкі у кантроле. І Бігл 2 гэта быў дакладна той апарат, які разбіўся з-за памылкі, літаральна проста неправільныя лічбы перадаваліся, і ён лічыў, што ён яшчэ высока. Вось, мне падаецца, гэта ён. І дзе мы яго знайшлі? Я думаю, што у нас ёсць месца яго, дзе ён разбіўся. Ну, добра. Так. А чаму ты не працуеш? Электрычнасці не хапае. І дзе наша электрычнасць? Ёсць. Ці хапае ў мяне... ну не, нормально, все, па электрычнасці мы ў парадку ў поўным. Мы атрымліваем больш, чым мы страчваем. Баланс пазітыўна. Тады, і гэта я так думаю, што мяне выцягвае вельмі гэты генератор. Я магу яго адчыніць, каб ён вырабляў, прадукаваў яшчэ больш. Але ён можа запыліцца вельмі хуценька. Давайте будзем яго трымаць, тым больш, што патрэбы пакуль няма ў гэтым. Так, статус по колонистам. Зноў жа, я ожидаю мне жаданне ўсё знайсці нейкую інфармацыю по типу
Па саміх каланістах. Ну, увогуле, як статус маёй калоніі. Это меню. Это даследаванне, не, это ўсё херня. Это будаўніцтва, это ну, уже не тое, это таксама не тое. Майлстоуны не патрэбны. Research complete. Камандны цэнтр, вось тут магчыма. Так. Колеры будынкаў. Не тое. Каланісты, вось. Ёсць тут нейкі настрой па тыпу агульнай. Альбо кожнага каланіста прыйдзецца глядзець. Мне проста зразумець прыкладна, што ў іх па статусу нешта можа патрэбна зрабіць. Маеш рацыю наконт дрон-даследчыка, маеш рацыю. Так, дзе ён? І тут няма нічога. Да. Я думаў, хоць нешта будзе. Кавалачкі нейкія навокал. Ну, добра. Не дык не. Хаціся пакуль сюды. Ракета, якая павінна прыбыць, яна прыбудзе яшчэ колькі... Я не магу паглядзець, колькі дзён. На палову ўжо прыляцела. Адна палова там, а адна палова тут. Так, з калоні... Вось я магу статус хоць агульны паглядзець. А не хапае рэлаксу 4 каланістам. Давайте рэлакс зробім нейкі каланістам. Так, релакс. Бар можна паставіць. Мне падаецца бар варыянт. А што у нас яшчэ ёсць для релаксацыі? Амфітэатр. А не да халеры будзе, не? Так, когда далей. Комплекс казино. І гэта не дае релаксу. На жаль. У нас з релакса гэта альбо бар, альбо амфітэатр. Вось такая рэч. Я больше нічога не бачу. Так. Каруселі? Не, няма. Не бачу. Можа і будзе потым, але не зараз. Так. Я думаю, гледзячы... Пачакайце-ка, амфітэатр не патрабуе людзей увогуле? Давайте, для працы. Нам яшчэ спатрэбіцца людзі на працу. Бібліятэкі таксама яшчэ не бачу. Я думаю, навуковы цэнтр за гэтым. Давайте поставим амфітэатр, ён не патрабуе людзей для працы. Нам пакуль у нас не ўсе занятыя, мне падаецца. Можа. 3 чалавекі тут, 3 чалавекі тут, 4 чалавекі тут. Гэта ўжо амаль усе людзі. Так. Не, давайте мы гэта... Я так разумею, што ўсе працуюць. Disabled work slots. Што гэта такое? Усё, я зразумеў. У нас няма каму працаваць, літаральна. Я просто не ўпэўнены, як паглядзець па тыпу... Есть такая рэч, як disabled work slots, што бы гэта не значыла. Я так разумею, што гэта занятыя месцы. 9. Калі іх 9, то 3 яшчэ павінна быць вольных. Гітар патрабуе палімеры для абслугоўвання. Няхай карацей карыстаюцца амфітэатрам пакуль, будзем глядзець. Бо я бы жадаў на фабрыкі яшчэ людзей адправіць. Ну, каб яны займаліся. Але мне падаецца, зараз па колькасці каланістаў гэта проста нам не хопіць. Па колькасці ежы выглядае так пакуль што у нас літаральна колькі атрымліваем столькі ж, сколькі едзем. Я думаю, можа змяніць проста ежу пакуль што тут. Там забаронена працаваць. Але ж я нічога не забараняў. Зразумеў. Хутчэй за ўсё вось гэтыя. Начныя смены.
Так, я бачу, я можу дати їм можливість працювати, і тоді у мене атрымлівається. Ну, прикладно стільки атрымлівається. Так. 6 і ще 3. Угу. Так, це воно і є. Так, а чим їх ще можемо зайняти? Будинки ніякі, може, це. Школа. Блін, може для дітей побудуємо? Я ось думаю. Або лепей уже на другі, коли у нас буде додатковий купол, ось їм уже будувати. Так, ось наша ферма. Фермі потрібно внутрі. Ну, вона повинна бути внутрі. Ось ту, яку я глядів. Її ми так само побудуємо. У одну зміну 6 працівників. Ну, у нас ботаніків поки стільки нема. Тому... Геолог працює медиком, що значить не хапає медика. Ну, треба глибоко копати. Я б в медицині розібрався. Школа не потрібна, поки люди не почнуть масово наражати. Я розумію, а для дітей? Типу, для їх вже є спеціальні ось ці яслі, які, я так розумію, ну, можуть їх, не ведаю. По типу, чи будуть яны нараджаць, калі няма месца, ну, ось, няма месца, где яны будуць жыць? Альбо яны будуць займаць слоты ў саміх будынках гэтых? Ось гэта маё пытанне. І гэта як хата для малых. Дык вось, пытанне, па типу, ці будуць каланісты нараджаць, калі няма месца ў яслях? Ці яны будуць адмаўляцца вось у гэтым сэнсе? Калі яны будуць адмаўляцца, то мне бы лепей можа пабудаваць, каб, ну, прырост быў нейкі мясцовы. Тым больш, што хацелася бы ўжо, можа, і іншую ракету запусціць і прывесці. Блин, весь часто вы задовольны. А, ну то бок не до гэтага ўвогуле залежыць. Добра. Зараз амфітэатр удалая рэч, бо яна закрывае усе там 3 пункты неабходных было, у іх не хапала, і зараз яны закрываюцца амфітэатрам. Гэта у нас камфорт і мараль. А мараль ад чаго залежыць? Я не ведаю. Задаволенасць. А, гэта турыстаў. Задаволенасць. Ну, няхай. Так, амаль праляцеў. Куды мы яго пасадзім? Ці будаваць яшчэ пляцоўку для яго? Давайте, пакуль у нас з намі ніхто таргаваць не жадае. Пасадзім яго сюды. Адправім назад потым. Зноў 141. Ну, ось прыкладна выглядае так, што колькі мы зараз... Так, а давайте, можа, пераключым адразу. Выглядае так, быццам бы мы ў мінус не пойдзем у сур'ёзнае, а вось гэтае яно хоць і патрабуе 4 дні, але робіць значна больш ежы. Амаль у 2 разы у дзень. Ну, у сярэднім у дзень, бо яна 4 дні будзе толькі рабіць гэтую ежу. Я хутчэй зараз дзень патрабую толькі. Я вось не разумею, ці магу я пакінуць дронаў вось гэтых адсюль. Ну, у нас уже ёсць дроны ў ракеце ў старой. Ну вось, і тут тая ж самая праблема. А як іх адправіць? Ці застануцца, калі я адпраўлю проста ракету, ці застануцца дроны на месцы? Назвы свае говорыце, так? А, вось, фільтр па трэйтам. Раней такога не было. Паглядзець рэзідэнтаў, паглядзець будынкі. Так, скін... О, скін пераназваць. Неблага. Ну, добра. Я шукаў... А, вось, моя праблема зараз, яшчэ якую я не магу зразумець, як мне дронаў адсюль адправіць.
Калі я адпраўлю яе просто все, што засталося на борту, будзе страчана. А на борту лічыцца, што гэтыя дроны з ім прыляцелі. Зараз у нас ёсць новая ракета, і яна таксама мае 6 дронаў, толькі як мне, блин, пазбавіць яе гэтых дронаў? Можаш аддаць іх гэтых дронаў? Каб яны былі ў зоне кіравання. Ну так яно выглядае. Давайте вось зараз эксперымент. У нас зараз дронаў 20 усяго. Мы адпраўляем гэтую старую ракету, самую першую, якая прыляцела. І павінна застацца ўсё яшчэ 20. Адпраўляем. Бо яно нам ужо не вельмі патрэбна. No active research. Research complete. Milestone achieved. Бо гэта наша апошняя, у нас ракет больш няма. Ну, нам трэба адправіць ракету назад, якая ўляціць, каб атрымаць яшчэ больш ресурсаў. Вот десь дроны засталіся. Толькі ў якое кіраванне яны перайшлі, я не магу зразумець. А, яны размеркаваліся навокал. Літаральна не проста кожны па краху ў розныя месцы. Один дрон не працуе. А, ну вось, добра. Ремонтаваўся. Павінна быць кнопка. Ну вось, мне падаецца, раней была кнопка па тыпу аддаць дронаў і перадаць. Ну не, але яна взяла і проста аўтаматычна ўсё спрацавала. А захоўвацца для слабых я не буду. Так. Ну што? У нас выглядае ўсё неблага. Плюс-мінус стабільная калонія, у нас ёсць ежа. Зараз мы правіснем па ежы, бо мы вырошчваем ежу, якая будзе расці, блин, 4 дні. Але будзе даваць няблага у результаце. Sector scanned. Так, майлстоуны. Дроны. Что у нас яшчэ новае? Угу. Даследаванні. Генератары стырлінга можна будаваць самастойна. Даследаванні ад дронаў. У Гугле просто агульнае даследаванне падвысіцца на 100. Але гэта таго не варта, яно, ну, па тыпу. У мяне ёсць яшчэ альтэрнатыўная тэхналогія, якая мне можа даць столькі жа. І яна будзе менш каштаваць пакуль што. Памер ракеты павялічыць. Так. Давайте. Вось тут часткова даследавалася магнітная фільтрацыя. І вось тут для гідраскапічныя гэты самыя вапарэйтары. Вядомае беларускае слово вапарэйтар. Гэта нам будзе... Ну, мы пакуль не карыстаемся рэчу, якая здабывае ваду. Што? Калі? Калі ты тут з'явілася? Бетон з'явіўся літаральна з ракетай. Там на пляцоўкі ракеты. Яго не было тут. Я 100% упэўнены. Калі ты тут з'явіўся? Кабзда. Откуда ты взяўся? Бетон, скажи мне. Не отказывая. Добра. У нас есть палево, зараз добывается. Мы можем загружать это палево. Можа адмовіцца... Я могу сказать, каб ён не браў палева з гэтых... Няма такой кнопки. Ну добра. Паліва яно ўсё роўна забірае, просто аўтаматычна. Ну, я не ведаю, як нават абмежаваць гэта. Дзіўна. Ну добра, гэтая ракета тады такім чынам хутчэй уляціць. Гэта няблага. Вось, тым больш, што паліва збіраецца вось тут заўсёды. Тое, што дадатковае паліва будзе, яно будзе вось на гэтым складзе. Амфітэатр. Еще яшчэ будуецца. Добра. Каланісты як задаволеныя? Ну у вас амфітэатра пакуль няма. Сервіс. У сэнсе, у чым праблема? Я не зразумеў. Каго там не хапае? Для шопінгу не хапае.
А чаму? Ёсць жа. Хапае ежы. Дзіўна. Гавораць, што ў краме не хапае рэчаў, якія можна набыць. Ну і зараз павінна. Я зразумеў. Не хапае, крама настолькі занятая, што не хапае людзей. Ну, па тыпу... Давайте яшчэ одно месца вызвалім. Не ўсе паспяваюць быць карацей, абслугоўванне крамы не хапае, каб пакрыць усіх людзей. Давайте, ну, калі назву змяніць, то давайте так, у нас Кабачкоўск. Оўск. У нас кабачковая колонія. Мы пакуль кабачкі не вырошчваем, але будзем. Раней ці пазней. Ну, можа, бульбу. Добра, потом на бульбу перадзаем. Кірыліцу, можа, і падтрымлівае у мяне. Ну так, павінна падтрымліваць. Я просто, ну, ўжо на ангельскай буду, ну, выкарыстоўваць. Так, праца. Ёсць яшчэ месца. А чаму яно не занятае? Мне падаецца, павінен быць яшчэ вольны чалавек, які гатовы займацца гэтым. Я не разумею. У мяне павінен быць вольны чалавек на гэтую пазіцыю. Вакантная пазіцыя, ну. Няўжо ўсе занятыя? Я нешта, блин... Так, усе занятыя. Алера, мне патрэбна больш людзей. Так. Я увогуле гляджу па часу. Я толькі зараз зразумеў, што мы ўжо даволі вельмі доўга сядзім. Час просто праляцеў імгненна. Гэта гульня паглынае час просто смокча. Я пакіну захаванне тут. Калі што, можа, вяртаемся да яго, працягнем далей саджаць бульбу, калі дабяремся да яе па тэхналогіям, а то гэта ж высокія тэхналогіі, мы ж не можам сабе дазволіць гэтага. Это не для простых смяротных. Вось, на гэтым моманце я скончу, і давайте я вас перадам далей. Заўтра у нас план. Я буду змяняць расклады па ўсім стрымам, але пакуль што серада і чацвер будуць заняты персонай і Злоун Дарк. Заўтра у нас будзе персона, у чацвер будзе Злоун Дарк. Вось. На пятніцу у нас, як ўсё яшчэ застаецца пятнічны стрым, ён нікуды не перасоўваецца. На наступным тыдню, у панядзелак і аўторак, яшчэ вакантныя месцы. Я думаю на тым, што будзе, але я жадаю адзін альбо два стрымы трымаць для Сенуя, для Hellblade 2. Паглядзім, што там за працяг. Ну вось. Я зараз паспрабую неяк ператасоўваць, бо ў нас застаялася ўжо даволі доўга персона ідзе, і нягледзячы на тое, менш стрымоў будзе, але ў нас будзе больш рознага пакуль што. Вось, а Злоун Дарк хутка скончыцца, і персона таксама вельмі недалёка ад канца. Юкамас, і калі гэта была спасылка, то спасылачкі ў чаце адключаны. Я думаю, што другая частка павінна быць больш. Там ужо было за, ну, больш вялікія бюджэты. Таму я думаю, што за стрым мы дакладна я не пройдзем. Вось, некалькі магчыма. Так. Што у нас? У нас яшчэ чым займаецца? Гэта нагадванне пра Invincible Kingdom Come. Я і выправіў, калі што, толькі патрэбна хоць крышку поінтаў адправіць, каб яны аднавіліся. Так-то яны ўжо выпраўленыя ў асноўным месцы. Для адлюстравання просто, ну, паляніўся, не змяніў для адлюстравання. Оп. Так, у нас чым займаецца? Зараз і куткі гуляюць у Sunhaven. А на ютубе у нас, можа, хто ёсць? Гляджу на ютубе.
блін, мені нешта не показвае нармальна на Ютубе. Дзіўна, я не бачу по тыпу трансляцый. Новы інтэрфейс. Каб здаўся, паламалася. Ну так, не бачу нікога. Ось, дзякуй вялікі. На Solana Skies адпраўляецца 1000, на The Invincible 100. Яны павінны былі аднавіцца і з спіса знікнуць памылкі. Kingdom Come павінен ужо мець паўнавартасную назву. Так, і куткі, і малаточак будзе праз 20 хвілін. Добра. Ну, я 20 хвілін уже не буду сядзець. Калі вам цікава, калі ласка, будьце яшчэ з намі, заставайцеся. Малаточак будзе праз 20 хвілін, а я вас пакуль накірую да і куткі. Жадаю вам добрага вечара і пабачымся заўтра.